Так, ну што ж, усіх з перападрубам. Яшчэ раз кароткая сесія раскіду спасылкі. Я разабраўся, у чым была праблема. Выбачаюся, просто задніца рэальна адляцела ў космас з пазнякамі. Мне трэба было трошки астыць, таму што ў такім настроі, калі з самага пачатку нічога не атрымліваецца, трансляцыю весці практычна немагчыма. Я да таго ж падумаў, што ў прынцыпе-то нам ёсць чым заняцца. Гэта не праблема, у нас ёсць відосы з нулявой чаргі. Таму стрым сёння адвядзем. Так, UX даслаў. Сюды зараз дашлю. Напішыце, ці добра мяне чуваць, ці добра мяне бачна. Так, все. Піся, попа, дупа, хуй, яйкі, як кажа беларусіяна. Думаю, у нас з вами сёння атрымаецца ўсё ж таки соло-стрым, таму што ніхто пакуль што не пагадзіўся ісці ў канфу. Вось, а я вам магу запрапанаваць паглядзець відэа з каналу «Жыццё Маліна», называецца «Шарэнда Панасюк». Так, гэта ўсім вам вядомае ўжо даўным-даўно відэа, якое мы глядзім, можна сказаць, цэлы год, і ніхто яго пакуль што не скіпнуў і не замовіў настолькі шмат відэа, каб мы ніколі да яго не вярталіся, таму сёння мы будзем яго глядзець. Чалавек, які гэта замовіў, калі ты адзавешся ў чаце і дазволіш паставіць хаця б там на 1,5 хуткасць, то буду удзячны. А калі не, то так ці іначай будзе чым забіць прамую трансляцыю. Тэкс. Опа, дарэчы, я яшчэ бамбануў і не заўважыў нават, што мне данат прыйшоў. Данат ад карыстальніка «Умрі, Беларусь». $1 напісаў на перакладчыка. Дзякуй, я спадзяюся, што перакладчык нас больш не патурбуе. Апынулася, што гэта ўсё рэгулюецца выключна ў наладах стрыму перад тым, як яго пачаць. То бок падчас стрыму, паходу, гэтую функцыю скасаваць немагчыма. А я не заўважыў, што там стаіць галка, і раней не памятаю, каб раней было або так, што я не заўважаў гэтую галку гэтага пташка, або проста новая функцыя ў Ютубе з'явілася, і яна аўтаматычна актывавалася. Хер яго ведае. Так ці іначай, зараз здаецца ўсё нармальна. Перападруб, так. Стрыму быць. Усім прывітанне. Прывітанне ўсім жмогусам і жмоням і жмонесам, хлопчыкі і дзяўчаткі, любителі, аматары маргінезу. Давайте я вам пастаўлю відэа з каналу, як я ўжо сказаў, «Жыццё Маліна». Вось, калі хтосьці хоча замовіць нешта і іншае, то у вас ёсць усе магчымасці для гэтага. Спасылкі знаходзяцца ў апісанні або па QR-кодзе на экране. Вось, так, чаму ў мяне... это чат, а дзе YouTube? Чаму YouTube не хоча адкрыв... вось яно, все.
Все, давайте глядзець, давайте будем потихонечку распёрджвацца, спадзяюся, яшчэ людзі прыйдуць. Калі што, я адкрыты да размоўнага стрыму, пішыце ваши пытаннічкі, прапануйце тэмы для абмеркавання, можете задаваць пытанні па апошніх падзеях, па неўрабіялогіі, па любых іншых тэмах, якія вам цікавыя. Распавядайце, як ваши справы. У прынцыпе, што з вами цікавага адбывалася, буду ўсё гэта чытаць і на ўсё адказваць. Вось, а пакуль што давайте запусцім відос. Секунду, я сабе чат не вывел, вось акурат галоўнай фішкай не скарыстаўся, дзеля якой я сёння разарваў сваё ачко. О, ось так. Ось так, ось так. Давайте. Погнали? Дзейнічаць трэба так, каб гэта спынілася. Колькі, як вы думаеце, за кратамі знаходзяцца жанчыны, якія, як і вы, гатовы ісці до канца? І якім пакуль яшчэ не так пашчасціла, як вам, таму што, наколькі я разумею, вы лічыце, што гэта збой сістэмы, што вас выпусцілі? Мажліва, так. 3 чалавек я ведаю дакладна. Як выратаваць іх? Вольга Майорова, Вікторыя Куша і Алена Гнаўк. Цвёрда ведаю, што гэтыя 3 жанчыны пойдуць до канца. Як іх выратаваць? Ціск на гэты рэжым, гэта мусіць быць не толькі іх, трэба выратоўваць. Ціск на Бібу. Безумоўнае і неадкладнае вызваленне палітзнявольных. Безумоўнае. Это значыць мараторый на захоп наступных закладнікаў. Это значыць, як это робіцца, абвяшчаецца палітычная амністыя. Гэтых 2 рэчы трэба патрабаваць. Прывітанне, Пітмастер Бі. А не так, што там 3 вызвалілі, а 30 зноў захапілі. Гэта адбываецца. Вызваляецца тыя, у той жа час саджаецца гісторык Ігор Кузнецоў, яшчэ некалькі чалавек саджаецца такіх вядомых, а колькі невядомых. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Секундочку. Донат. Донат от Крыстальника Кун. Слухайте, мне донатить вядомый философ науки. $1.80 по першей. Соси. Так, соси сайбой. Соси сайбой. Гэта клясика. Хто на інтэрв'ю? На інтэрв'ю твоя мама. Так, нарэшце відосы за грошы. Тут, дарэчы, трэба тайм-код запісаць 1.27.01 на ўсялякі. Так. І нам замовілі відэа. А відэа гэта па першай. Вось гэта мы разумеем. Толькі... окей, гэта паходу іншы відос. Таму што мы ўжо адзін падобны відос глядзелі. Окей, мы можам паглядзець і яшчэ. Відос з каналу Валеріус Остеріс. Называецца «Літоўскі легіён. Літвіны лайф». Я чаму смяюся? Не таму, што твар знаёмы пабачыў і словы мілагучныя пачуў са сваіх жа ўласных вуснаў, а таму што тут таксама ўключаны аўтадубляж. І YouTube усё яшчэ ўспрымае мяне як ангельскамоўнага. Гэта было б забаўна, канешне, паслухаць па-ангельску, але давайте ўсё ж такі застанемся у арыгінальнай рускай гаворцы беларускай мовы. Вось, паглядзім на цудоўнага проста ўнікалі свінскай нацыі. Вось, што ж, дзякуй табе за донат, ты неверагодны. Замоўлена цалкам. Гэта, дарэчы, таксама я адзначу. Я напісаў пра гэта, у прынцыпе. Не напісаў.
цалкам замоўлена. Так, блядь, літвіны просуваюць контент, то літувісы, то літвіны. Ну так, вось разумееш, у вас у украінцаў бедная медыйка. Абмяркоўваеце толькі свае выключна ўнутраныя справы, зачуханыя, ізаляваныя. А у нас у беларусаў і літувісы, і літвіны, і ліцвіны, і нават палешукі сустракаюцца. Таму у нас, канешне, пантэон пабагацей будзе за вашы. Так, погнали, погнали. Привет, друзья! В эфире Здорово. Литвины Лайв. Сегодня у нас гость из Польши Никита. Здравствуйте, Никита. Здравствуйте. Никита ведет свой Брама канал Эстра. в Телеграме. Литовский регион. Заўсёды як у першы раз. Як думаеш, завтра будуць пиздити москалів на мітингу? На якім мітингу? Я не сачу за мітингами, мне похуй. Сегодня он расскажет о себе, почему он стал вести свой канал и какие его цели. Пожалуйста, Никита. Через полгода я заканчиваю исторический факультет Слупского университета. Так, а яшчэ праз паўгады я скончваю свой канал. Я выдалю свой канал праз паўгады, калі ён не набярэ 1 мільён подписчикаў. Ну вось, блядь, і давялі шляхціча духа. Вось відос, дарэчы, быў не цалкам вам бачны. Там вы не пабачылі назву Брама Эстра. Мне, дарэчы, нешта ў вуха толькі што хуйнула. А гэта было хутчэй за ўсё на пошту. Но ім блокаюць інет, і вони выходзяць на мітинги. Ахуенно. Ну я спадзяюся, яны выходзяць на мітинги, каб ім яшчэ больш блокалі. То бок ім блокуюць інет, а яны такія: не трэба блокаць ніякі інет. Просто ўсе вышкі пераплавіць на станкі і трамваі для працоўных. І ўсё. Просто усе вышкі, усе 5G вышкі паспільваць і навесці на мяжу з Украінай. У якасці барыкадаў. Я лічу, ім трэба гэта, а не нейкі там свабодны інтэрнэт. Я лічу, што расейцам нашмат лепей жывецца без інтэрнэту. Нашмат менш стрэсу. Не ведаеш, што над табой дроны кожны дзень лётаюць. Я лічу, што гэта ім толькі ў плюс. Ось, уявляеце сабе якую-небудзь такую бабусю у расійскай правінцыі? Вы думаеце, ёй хочацца чытаць усю гэтую чарнуху? Увесь гэты бруд палітычны? Да не. Хай сабе сядзіць. Вось, а маладыя людзі, яны ж у Расіі ўсе павінныя проста адправіцца ў мясарубку, страціць ногі, страціць рукі, піпісю сваю пакінуць дзе-небудзь там на украінскіх фронтах. Не ўсё, каб новага пакалення расейцаў не з'явілася. База. На территории Так, что ты казаў, мистер Микита, литовский легион? Польши. Специализируюсь на истории средневековой Литвы 11-13 веков. Мы гэта бачылі, И так. всю свою сознательную жизнь считаю себя именно литвином в том историческом смысле, в каком считали себя. Усю свою свядомую жизнь, то бок 1,5 гады, я лишу сябе літвінам. Литвинами Тадеуш Костюшка, Адам Мицкевич и многие-многие другие. Дагэтуль я лічу сябе дзяўчынкай. Телеграм-канал я начал вести... В Україні нацмешини, які дуже схожі на українців, то їм не дають права на визначення, їх не існує в дискурсі меншин. Росіяни просувають новіопію, так що м'ясо буде. Ты маешь на увазі, что россияне просовывают Литву, Старолитву?
Вось бачыш, якія асаблівасці у вас яны прасоўваюць найбольш прагрэсіўныя тэндэнцыі, то бок Новоросія, Новодонбас, Новохохол, а у нас выключна старолитвины и полишуки. По двум главным причинам. Во-первых, это по той причине, что на территории современной Беларуси память о той старой Литве, она практически уничтожена. И, ну, я считаю, что это очень прискорбно. Ну и вторая, наверное, причина – это то, что я чувствую обязанность показать жителям современных Литвы и Беларуси. Неактуальная инфа. Больше не адчувае ніякай адказнасці. Ён выдаліў свой канал у пизду. Что Не если верьте ніводнаму слову гэтага маэстра. бы не национализм, и если бы не вечный враг на Востоке, то история наших земель могла бы пойти совершенно другим путем. Поскольку занимаюсь древней Литвой, давайте, наверное, поговорим немножко об этом. Да, пожалуйста. Э, Что бы вы хотели подчеркнуть и сказать? Хотел бы я подчеркнуть, во-первых, что на момент 11-14 веков территория вот той древней... Так, як зараз памятаю на момент 11-12 вяков, калі я хадзіў у школу, вось, я яшчэ не ўсведамляў сябе ліцвінам, таму што і школы ніякай не было, і я ў прынцыпе гэта ўсё выдумаў. Ну да ладно. Мы тут сабраліся ўсе сёння для таго, каб ўсё ж такі павесяліцца, каб вось я з самага пачатку стрыму набамбіў, а зараз трэба наадварот такая разгрузка, разладка. Мы павінны ўсё ж такі паставіцца да гэтага відэа несур'ёзна, вось у адрозненне ад усіх іншых відэа, які мы глядзім, да якіх мы ставімся з абсалютнай строгасцю і метадам. Да гэтага відэа мы паставімся так, ведаеце, ліцвіны, Так, якщо в тебе мати тувинка, а тато мордвин на РФ, то русський. Це і є новіопія. Змішати всі нації. Дякую, що потлумачив мені, що таке новіопія, чао. Проверься на аутизм, калі ласка. Мне здаецца, ты не разумееш, у прынцыпе, паловы з таго, аб чым людзі гавораць. Магчыма, ты з Полесья, не ведаю. Изначальной Литвы до сегодняшнего дня четко не очерчено. Идут колоссальные просто споры в историографии. И будут идти еще и далее, поскольку у нас просто катастрофическая нехватка актового материала отечественного происхождения для этих времен. Но тут есть и хорошая новость. Как вы все знаете, во времена своего расцвета Великое княжество Литовское, полное название имело Великое княжество Литовское, Русское, Жамойцкое и иных земель. Так вот, тремя его главными частями... Так вот, я с иных земель. Составными была Литва... Прывітанне, гэты народ вы яшчэ не сустракалі на мапе свету. Жемайтия и Русь. Так вот эта Литва, как составная часть Великого княжества Литовского на момент... И іншых земляў. Вы думали, что Великая Литва литовская, ці беларуская? Не-не-не. 15-16 веков она четко очерчена исследователями с точностью до города. То есть, что в Великом княжестве Литовском считалось Литвой в узком смысле слова. Цікаво гучыць старолитвинская мова. Заткнися, блядь, слухай и упитывай. Собственно, Литвой, или как на латыни Литуания проприя. Гэта латинская мова, на якой вяліся дзяржаўныя справы в ВКЛ. Что это за территория, какие это города современные? Давайте я, наверное, приведу несколько цитат Так, исследователей. зараз будзе пералік усіх гарадоў Літвы. Спадзяюся, Витебск там не опынется. Профессор Матвей Любавский. Итак, в конце удельного периода, то есть начала 15 века, более или менее устойчиво держалось деление литовской земли на следующие части. Княжество Так. Виленское, Троцкое, Городенское и Новогрудское. Ну и еще одну цитату профессора Ежи Ахманского, это польский исследователь.
Согласно источникам, за, собственно, Литву в 15-16 веках следует принять два воеводства – Виленское и Трокское с городами Браслав, Минск, Новогрудок, Волковыск, Слоним, Каменец и Гродно. Фух. Фух. Я уже пачаў хвалявацца. То есть, как отметил еще ректор Виленского университета современного Ремвидас Петраускас, Фух, Полацку няма, Вітебску таксама. Дзякуй. Дзякуй, Перуне. Дзякуй, Езусе. профессор, За это таки современная Восточная Литва и северо-западная Беларусь. То есть вот эта территория считалась в Великом княжестве Литовском, собственно, Литвой. Так, цяпер аддавайце ліцвінам гэтыя тэрыторыі. Как еще отмечал профессор Ахманский, он уверен, что именно с этой территории зародилось Великое княжество Литовское. Вот. Что еще тут нужно отметить? Вот именно эта территория является местом проживания на то время главных носителей литовского самосознания. То есть кого? Это вот той верхушки Мяне. литовского католического боярства, преимущественно происходившее корнями из балтской культурной среды. То есть это еще вот первое поколение этих крещенных язычников, крещенных Ягайло и Витовтом язычников. Жахливые люди. Как примеры, это Радивилы, конечно, Гаштольды, это Немировичи, Давгерды, ну и так далее, Кизгайлы, вот эти роды. Кунигасы. Ну вот эта вот территория, да, она уже... То есть это абсолютно в историографии не является предметом споров. И еще что очень важно. По моему мнению, вот ту изначальную Литву, вот ту самую вот первую, да, нужно искать именно внутри вот этих территорий, то есть на востоке современного. Вось ведаеце, калі вы бачыце межы на мапе, якія выглядаюць крывымі, нерэгулярнымі, гэта азначае, што за гэтыя межы сапраўды хтосьці біўся, проліваў кроў, і яны, ну, усталяваныя былі там па геаграфічных некаторых арыентырах, або просто, ну, па практычных арыентырах, вось хто колькі зямлі паспеў захапіць, столькі ён і мае. Але калі вы бачыце межы такія, я не ведаю, як гэта назваць, якія прымаюць кшталты геаметрычныя, строгія, там дзе бачна, што прачэрчаныя былі простыя лініі, гэта азначае, што калісьці гэта была калонія, і хтосьці проста алоўкам на мапе намаляваў вось пад лінейку і падзяліў гэта так досыць штучна, ніхто там асабліва за гэтыя тэрыторыі не змагаўся унутры паміж калоніямі, я маю на ўвазе. Вось, і ў гэтым кантэксце прычоска Романа Кунігаса, такая квадратападобная, яна наводзіць на пэўныя думкі. Вам так не здаецца? Вось паглядзіце, яна такая, нібыта хтосьці сапраўды ад рукі ўзяў такая. Трошкі крывавата, канешне, але ну, такі, ну, прама такі, вось, ведаеце, простакутнік намалёваны і здаецца, і трымаецца. Канешне, тут ёсць некаторыя выгібы натуральнейшыя, але агулам я раю прыглядзецца, зрабіць пэўныя высновы. А Маргінес, я знаю, як тобі да, блядь, іди нахуй. Типу, ніхто не воював за Ніцитоса. Ну, типу, можна і так сказати. В Кунигаса, певно, Норвуд якийсь. Так, у яго Норвуд у заднице. Современной Литвы и на северо-западе современной Беларуси. Вот. А скажите, а как вы относитесь к этому? И что самое цікавае, як бы ён не поворочваў свою голову, Беларусь. Вот. яна застаецца квадратная. Скажите, Як ён гэтага дамогся? к этому, вы, наверное, в курсе, к этому спору среди современных белорусов и современных литовцев насчет истории. Как вы к этому относитесь? С улыбкой. Поскольку, ну, я считаю, что как... Это так выглядае старолитвинская усмешка. Записывайте. Как можно делить неделимое раз, и как можно делить то, что принадлежало предкам всех. Это два. То есть и предкам современных литовцев, и предкам современных белорусов, и предкам тех поляков, которые живут на Виленщине, на Литчине, на Гродно. А як же водка, як цивілізацыйная мяжа? Нешта не сыходзіцца. Здаецца, не чыталі вы
дзясяткаў старонак працаў, артыкулаў гадзінамі вядомага гісторыка Ліцвіна Алеся Белого. Да. То есть это вопрос этот нерешаемый. И он вытекает снова же из национализма. То есть, если откинуть национализм и посмотреть более трезво на это, то мы приходим к мнению, что тут... Я веду, я як беларус, я цвяроза глядзець не магу. У мяне цывілізацыйная мяжа, мне трэба яе трымаць. А ваши гэтыя гульні у цвярозасць пакіньце каталікам, калі ласка. Нету чего делить. Вот. Я тоже так считаю. Это так, нам няма чаго дзяліць, у нас один ворог, гэта капіталізм. Что делить здесь нечего. И чем больше они делят, тем больше меня берут нервы. Давайте Да. как сказать простым человеческим языком. Вось, паглядзіце, ён усміхнуўся. Вот Які мілаха. давайте я еще, наверное, покажу, как же это литовское самосознание развивалось. Так? Блін, мне сапраўды зрабілася толькі што сорамна за ўвесь гэты тролінг, за ўсе гэтыя нападкі танныя. Я вось хачу з ім сябраваць, паглядзіце, які ён просто такі няш мілаш, просто хочацца яго вось так за шчочкі патрапаць, так узяць, вось так, ведаеце, вось так зрабіць яму на твары. І вось там нават не расце нічога, у мяне хоць нейкая тут гэтая цвіль вылезла на галаве, на твары, у яго просто гладзенькае ўсё настолькі, што так і хочацца, вось так і хочацца просто прыльнуць, прытуліцца да ягоных шчочкаў. Вы имеете в виду литовское Напишите там у чате плюс, кому таксама хацелася б далучыцца, даткнуцца да гэтай сознание белой- средневековое. Там и- Средневековой нового времени. Мгм. белой мяккой Вот я скуры. хочу показать, как же могла пойти история наших земель. Так. Если бы это самосознание распространилось на всех его жителей, независимо от языка. Мгм. Вот давайте я, наверное, покажу. Вот как мы уже Давай. как мы уже вспомнили, на момент 15-16 века литвинами, теми самыми, в первую очередь является вот то самое верхушка того самого католического литовского боярства. Так? А что же происходит дальше? А дальше у нас происходят процессы, связанные с Люблинской унией, связанные с контрреформацией, коли шляхта русинская принимает католическую... Ой-ой-ой-ой, што гэта пайшлі нейкія праброскі. Праглядаецца тут гэтая мужыцкасць, калі ласка, давайте беларускую мову пакінем мужикам. Вы, старалітвіны, карыстайцеся сваёй лацінкай до конца, папрашу. Не трэба тут займацца гістарычнай рэвізіяй. Так? И Калі что? шляхта, калі, да. Встречаем в 18 Рыгаю. веке. А в 18 веке мы уже встречаем Він бриється часто станком, так, як Гілтикус. что шляхта Великого княжества Литовского, особенно после Люблинской унии, когда забрали земли современной Украины, отошли к польскому королевству, так? И получается, что то Великое княжество Литовское — это практически современная Литва и Беларусь. То есть в таких границах. Мы наблюдаем такой интересный феномен, что в это время шляхта этих земель становится очень функционированной, очень единой и имеет, как минимум, образованная часть этой шляхты имеет единое самосознание. То есть это то самое литовское самосознание, оно распространилось и У на їх, так би мовити, один мозок на усіх. русскую шляхту, и на жемойцкую шляхту, так? Но тут важно заметить, что они уже ополячиваются. Постепенно принимают польскую культуру, и, как вы знаете, Речь Посполитая Королевство Польского Великого княжества Литовского сокращенно часто называлось Польшей. Да, я встречал такое. Вот, да. Абревіатура, так. Да, поляки любят так говорить. Да, это как политический термин. То есть, если Литвин говорил, что он и поляк, то в те времена, 18 век еще, да, то он Без політики, без політики. в первую очередь имел в виду гражданин Речи Посполитой. Ніякої політики, блядь. Ну вот давайте, наверное, тоже несколько цитат. Тадеуш Костюшка.
Родился я литвином, и мало уже лет жить не остается. Это за 2 года до смерти. Ну, еще одна цитата с конца XVIII века. «Кто же я, как не литвин, родственник ваш, вами выбранный?» Но вот про ополячивание, что я говорил. Вот письмо одному его приятелю, и вот он пишет. «Из памяти мне зашло что-то сказать о русинах наших». Ну, то есть это православных Великого княжества Литовского. Адразу бачыце, як у твары змяніўся. Просто нават вымаўляць гэтае словазлучэнне русіны вялікага княства яму, я думаю, прыносіць фізычную боль. Приучать Фізычную их нужно боль. к польскому языку. Со временем дух польский войдет в них. То Я есть тут это сказал. он остается литвином, но он, понимаете, уже вот эти процессы ополячивания, они уже идут. Но это Адам ополячивание Мицкевич. не было насильное, это ополячивание Нет, было... не было. Ну, Это наверное, сами правильно сказать, понимали. не ополячивание, не то слово, а принятие польской культуры, наверное, Да, было бы да, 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 правильнее. да, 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 принятие польской культуры. Вот еще, например, Адам Мицкевич в своей знаменитой поэме «Пан Тадеуш» или «Последний наезд на Литве», свою поэму все мы знаем, как он начинает с детства. «О Литво, ойчизна моя, Литва, мое отечество». Ну, а заканчивает эту поэму практически на последних страницах «О матко Польско», «О матерь Польша», так? Еще хотелось бы, вот, чтобы подтвердить, что да, существовало это литовское самосознание даже после, на территории всего Великого княжества Литовского, даже после его уничтожения, да. Литовцы — это тебе кацапы, все наши, и мы самые главные, а остальные — это младшие братья. Дякую, что поделился своим меркаваннем. То с 19 века происходит один интересный документ, который называется «Катехизис Литвина» в историографии. Этот документ был найден в 19 веке, ну и считается историками, что он распространялся на землях бывшего Великого княжества Литовского во время восстания 1830-31 годов. Он составлен в виде вопросов и ответов, ну и вот несколько отрывков. «Литвин ли ты? Литвин по милости Бога. Что есть единство с поляками? Составлять с ними единый и нераздельный народ, чтобы Литвин был поляком, а поляк Литвином одной и той же конституцией». То есть это, опять же, это единение с поляками, и опять же это сохранение вот этого литовского самосознания. Да? Как вы знаете, наверное, в начале 20 века Ну, конечно, Россия тоже не насильна, как и пшеки. Дякую, что поделился своим меркаваннем. сформировалась такая идеология, краевая идеология. Да, ну, у нас был стрим на эту тему. Да, вот как раз-таки из этой польской нас так культурной само. шляхты великого У нас так само был стрим на эту тему. Я думаю, об этом стриме пошкодовали. Блять, у меня сегодня некое косноязычніцтва. Я не могу фармуляваць думкі. Магчыма, я сапраўды занадта стаміўся. Аб гэтым стриме пашкадавалі і я, і літоўскі легіён па выніку. княжества Литовского, так? И, ну, наверное, нужно вспомнить, что эти люди считали, что нельзя разрывать бывшее Великое княжество Литовское ни по языку, ни по какому-то еще одному признаку, что это должна быть единая территория, это должна быть единое государство. Сначала их идея была в том, чтобы добиться автономии этой территории в составе Российской империи. Позже она эволюционировала до идеи возрождения Великого княжества Литовского как самостоятельного государства. Вот. Ну и вот одним из таких очень ярких, очень таких видных представителей вот краевой как раз таки идеологии был Болеслав Антонович Яловецкий. Он житель Виленского края, родился там, вырос. Его еще называют король узкоколейки. Ну, связано это было с его профессиональной деятельностью, он занимался железной дорогой. И был депутатом Российской Государственной Думы, где отстаивал как раз-таки идею автономии земель былого Великого княжества в Российской империи. И вот цитата его одна, очень показательная, как вот они думали, те люди, да? «Житель из-под Паланги, Ковна, Велькомира, Свинтян или Вильна, Гродно, Новогрудка и даже Свинтян. из-под Минска есть всегда литвином, независимо от того, говорит ли он по-литовски, по-польски, либо по-белорусски.
На всей Або по-расейску. территории Литвы живет один народ, зацементированный в ходе веков многих совместной кровью. То есть вот просто Сильная братья, цитата. да, братья на сегодня просто Братья ебать просто. Досуха. переносить, чтобы ничего тут не делить, да. Э, Просто представить себе, да, что бы было на наших землях сегодня, если бы именно эти люди добились своих целей, добились, ну, поскольку мы знаем, что два проекта, 1915-16 год и 1918 год, два проекта краевцев по возрождению Великого княжества Литовского были, так? Первый проект – это так называемая Конфедерация Великого княжества Литовского, так, в Вильне. Туда, кстати, входили как балтоязычные представители, ну, скажем, Янулайтис, Вилейшис, Шаулюс, которые потом будут строить независимое новое литовское государство, так. И туда входили и славяноязычные деятели, Ваходили. Да. такие как, например, Антон Иван Я Луцкий. не разумею, навошта карыстацца беларускай мовай? Чаму б не карыстацца вось лацінай па-шляхецку? Так, Мне здаецца, я пачынаю пераўтварацца ў беларусіяну. Не, насамрэч, калі сур'ёзна разважаць, то я амаль зусім згодны, што ён прамаўляе. Мне просто не вельмі падабаецца ідэя сепаратызму такога пэўнага. То бок фактычна, ну хто такія літвіны? Літвіны гэта альтэрнатыўны нацыянальны праект па рамане Кунігася. То бок вось ёсць беларусы, яны неправільна асэнсавалі сваю гістарычную спадчыну, і мы, нашчадкі тых самых шляхцюкоў літвінскіх старой Літвы, зараз сфармуем сваю нейкую супольнасць і будзем яе адстойваць. Пры тым, што насамрэч увесь гэты эпос пра Вялікае княства Літоўскае, ён насамрэч ужо даўно быў убудаваны у дыскурс нават беларускага нацыяналізму. І гэта пры тым, што я не з'яўляюся нацыяналістам і не збіраюся бараніць нацыяналізм з крытыкай нацыяналізму спадара або пана, я ўжо не ведаю, мабыць, літоўскага понаса на нашым экране. Я абсалютна згодны. Просто я не разумею, якім чынам у змаганні з нацыяналізмам дапамагае вось гэтае новае будаўніцтва нацыянальнае, зноў нейкая агульная самасвядомасць у нас, толькі цяпер мы не беларусы, а літвіны. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, секунду. Pitmaster B, $1,5. Спасылка по першій, бо не читаєш мої повідомлення. Ой, слухай, я не буду цяпер ніколі чытаць твои паведамленні, таму што калі гэта прыводзіць да данатаў, то мінусаў не бачу. Дзякуй табе за данат. Ты неверагодны. Вось, табе. Гэта для цябе. Я не ведаю, за каго ты галасаваў на папярэдняй трансляцыі, ці за жмонісаў, ці за жмогусаў. Але так ці іначай, кожны мой стрым, ён прызначаны для, у першую чаргу, данатараў. Вось, унесена, дзякуй. Такс. Працягваем. Как Вацлав Ластовский, ну и так далее. Так вот, просто достаточно себе представить, что бы было, если бы все же таки у них получилось создать войско, контролировать эту территорию. Но, к сожалению, тут можно назвать, я бы назвал 3 фактора, почему не получилось возродить Великое княжество Литовское как многоязычную страну, наподобие Швейцарии. Да? Первый фактор – это эпоха национализмов. Когда название... А чаму робіцца акцэнт на тым, што гэта была шматмоўная краіна, а не шматкультурная, шматнародная, шмат этнічная? Чаму спадара Брамаэстра цікавіць у першую чаргу пытанне мовы? Не вельмі для мяне ясна.
как какого-то народа начали... Нацыяналізм ён не тое, каб толькі на мове заснаваны. Больш за тое, на мове можна заснаваць не толькі нацыяналістычную ідэю. привязываться к языку. То есть ломалась старая традиция. Как вы знаете, вот эти краевцы, новых литвинов, вот этих, которых сегодня литовцы называют, так, они их называли младолитвины. Другі фактор гэта какле. Менавіта. Не, другі фактор гэта самі беларусы. Старолитвины. То есть в чем отличие этих? Дурны мужик, Я як ворона. не скрываю, что да, современная Литва, она все равно продолжает ту традицию, только в несколько видоизмененной форме. Поскольку на Литве никогда не привязывалось, ну, даже по моим исследованиям, я не вижу того, чтобы названия какие-то привязывались к языку, привязывались к народной культуре. Ну, достаточно вспомнить вот то... То есть одна из причин – это популярность национализма. Который разрывал эти земли. Поляки себе разрывали, польские националисты, младолитовские националисты себе разрывали, не хотели никакого Великого княжества Литовского и так далее, да. Ну и белорусские националисты... Ну, з іншага боку, немагчыма проста ўзяць і стварыць нейкае Вялікае княства Літоўскае. Вялікае княства Літоўскае было створанае як монархічная дзяржава. Не было такога, што проста сабраліся людзі вакол гэтага круглага сталу, або гэта, ведаеце, 12-метровы стол Пуціна. Вось не было такога, што яны сабраліся там і вырашылі стварыць Вялікае княства Літоўскае. Не, Вялікае княства Літоўскае, яно паўставала як любая сярэднявечная дзяржава. Адна бандыцкая групоўка захапіла зямлю, а потым да гэтай зямлі далучала ўсе суседнія. Ось тое, чым займаўся ў свой час Міндоўг, забіўшы некалькі сваіх братоў паспяхова, ну, дзеля барацьбы за ўладу. Скажам, была ЗША, Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта краіна, якая таксама паўстала фактычна, ну, на пустым месцы, на месцы, дзе не існавала дзяржавы, ну, прынамсі, ў нашым еўрапейскім разуменні гэтага слова. Гэта проста быў кантынент, які не быў яшчэ каланізаваны белымі еўрапейцамі. І, адпаведна, амерыканцы, якія гэта зладзілі, вось тыя самыя першыя каланісты, яны адваявалі гэтыя тэрыторыі і зрабілі іх сваімі. А што магла зрабіць такая заходняя частка расійскай імперыі, якая развальвалася тады, з землямі, якія ўжо былі камусьці уручаныя, да кагосьці яны належалі? Што, як там магло паўстаць Вялікае княства? Ну, адзін сцэнар гэта сапраўды стварыць нейкае войска, вось як, напрыклад, гэтым займаўся Пілсудскі ў Польшчы. Пілсудскі, ён арганізаваў, у прынцыпе, рух стралецкі, ён гвалтам заваяваў уладу і потым там кіраваў на гэтай тэрыторыі. Наколькі паспяхова яму гэта ўдалося, пытанне іншае, але справа ў тым, што у першую чаргу гэта павінна была быць армія, моцнае арганізаванае грамадства, якое гатовае ўзяцца за зброю і адваёўваць сваю незалежнасць. Ну, складана адваёўваць незалежнасць, па-першае, калі цябе не аддзяляе два акіяны, калі у цябе з аднаго боку рашка, з другога боку палякі, а там далей яшчэ і немцы. Не ведаю, як сабе гэты персанаж уяўляе стварэнне новай дзяржавы. То бок гэта павінна была быць нейкая поліэтнічная эліта ў такім выпадку. Неясна, абсалютна. Або нейкая банда сапраўды. Вось як пры манархізме, дапусцім, грамадзянская вайна нарадзіла б новую эліту. Ну, дарэчы, гэта было б цалкам легітымна, з майго пункту гледжання. Просто, зноў ж такі, гэтага, на жаль, не адбылося. Але
падкрэсліваю яшчэ раз, гэтае пытанне вырашалася б хутчэй за ўсё зусім не ў ніякіх там акадэмічных працах і філазофскіх клубах. Гэта было пытанне чыстай улады, проста чыстага бізнесу гвалту. І толькі пасля з гэтага магло б вырасці нешта іншае, нейкая новая рэспубліка. Таму што гэта не была новая Еўропа, гэта была Еўропа заселеная, прычым заселеная самымі рознымі народамі і неаднаразова заселеная. Гэта параўнаць з якімі-небудзь ЗША проста немагчыма. А якія яшчэ мы маем прыклады паўставання поліэтнічных дзяржаваў у 19-20 стагоддзі? Нешта мне такое ў галаву не прыходзіць. То бок гэта або ўсё ж такі пытанне палітычнай сілы, вайсковая сіла, або пытанне стварэння нацыянальнай дзяржавы, дзе галоўным падмуркам для яе стварэння будзе народная маса. Немагчыма просто так. То бок нацыянальная дзяржава гэта нешта, што можна пабудаваць. Сам канцэпт нацыянальнай дзяржавы сводзіцца да пэўнага праекту палітычнага, для якога можна стварыць план, для якога можна сабраць рэсурсы і яго рэалізаваць. Нельга просто так узяць і рэалізаваць рэспубліку на пустым месцы. Чаму з ЗША атрымалася рэспубліка, а не якая-небудзь рашка 18 стагоддзя? Таму што каланістамі былі белыя еўрапейцы, якія шукалі свабоды, збягаючы ад еўрапейскіх тыранічных рэжымаў. Што сабой уяўляла тэрыторыя ВКЛ падчас Першай сусветнай вайны ці грамадзянскай вайны ў Расіі? Думаю, тлумачыць не прыходзіцца. Гэта зусім не была пустая зямля, якую бяры ды каланізуй. Гэта была зямля, над якой карысна было мець кантроль, над якой змагаліся самыя розныя гульцы. І ў тым ліку паўстаючыя новыя нацыянальныя праекты, як польскі, як украінскі. Не вельмі ясна, то бок у такіх умовах у беларусаў, у літувісаў проста не было выбару іншага, акрамя як укладацца ў нацыянальныя дзяржавы. Або эміграваць на захад у ЗША і рабіцца амерыканцамі, таксама варыянт, я лічу. Проста не вельмі ясна, якая была альтэрнатыва. То бок так ці іначай, гэта быў бы нацыянальны праект. Проста пытанне было ў тым, які этнас у гэтым нацыянальным праекце апынуўся б дамінуючым. А будаваць нацыянальны праект на поліэтнічнай нейкай масе, на поліэтнічным субстраце трохі дзіўнавата. У стараліцвінаў няма карт. Так, а яшчэ ў іх няма уласныя дзяржавы. Ладно, давайте далей. Тоже тут не стоят в стороне. Все хорошие были, одним словом. Да. То есть это все развивалось параллельно. То есть краевая идеология с идеологией национализмов. Так? Вот. Какие еще причины есть? Такая краёвая ідэалогія, гэта была просто аўтаномія ў рамках расійскай імперыі ці новай расійскай рэспублікі? Ці як гэта трэба разумець? Вторую причину я бы назвал, это, конечно, большевицкие. То бок, калі мы разважаем у рамках расійскай імперыі, то, безумоўна, можна стварыць, дахуя усялякіх вобласцяў, краёў, якія будуць поліэтнічнымі па сваім субстраце, але пры гэтым не мець абсалютна ніякай палітычнай сілы, палітычнай волі, сваёй уласнай арміі і суверэнітэту. То бок, зноў ж такі, неясна, пра што мы, ў прынцыпе, разважаем у гэтым выпадку. И на большевистское наступление, так, которое просто оторвало значительную часть бывшего Великого княжества Литовского в состав Советского Союза и создало БССР. Так. И третья причина – это причина поведения немецких оккупационных властей во время Первой мировой войны, поскольку, как вы знаете, значительная территория Великого княжества Литовского бывшего была под оккупацией немецкой во время Первой мировой войны.
І вот Ну і зноў ж такі нацыянальны праект сучаснай Польшчы, ён не ўключае ў сабе канцэпцыю шматэтнічнасці. То бок на тэрыторыі сучаснай Польшчы 100% гэта палякі, ці хаця б 99%. Да ніхуя, ёсць цэлыя рэгіёны, як Падляшша, як там памежжа з Украінай, дзе жывуць этнічныя беларусы, украінцы. Ёсць землі, на якіх традыцыйна жывуць татары, жывуць русіны, і нікому з іх не перашкаджае польскае грамадзянства. І гэта нават не перашкаджае ім захоўваць уласную культуру. Чаму, напрыклад, Беларуская Народная Рэспубліка не магла быць такім нацыянальным праектам? Не ясна. Або я насамрэч не маю нічога супраць. Калі б гэта была Літувійская Народная Рэспубліка на тэрыторыі ўсяго ВКЛ, то бок бярэм БНР, далучаем яго да ЛНР. А потым да ДНР далучаем, блядь. І гэта ўсё у нас будзе Літувійская Рэспубліка. Якая розніца, калі там літувісы складалі б меншасць усё адно? Які гэта мела б уплыў, то бок нас пужае менавіта назва нацыянальная дзяржава, ці што? Ну тады нам трэба было не прасіраць нашу сярэднявечную дзяржаву, якая будавалася на прынцыпах шляхецкай рэспублікі. Гэта праўда. Але на пачатку 20-го стагоддзя аб гэтым думаць неяк, пазнавата, по-мойму. Мнение по поводу патча 7... Блять, я не буду это читать. Усе дотеры Полишуки. Так. Один из этих татар почему-то очень любит губы и живет сейчас в США. Как ты узнал, что я Полишук? Мах, бляха. На принципах хорошо посрать. Так. Дякую за змястоўнае паведамленне. именно в это время вот эти два проекта по возрождению Великого княжества были предприняты краевцами, и были соответствующие обращения к немецкой оккупационной власти, но они просто не признали этих государств, не дали никакой возможности ни создать армию, не дали никаких средств и так далее. Вот. Вот эти три причины, наверное, я назову. У вас есть какая-то конкретная цель? Пра якія дзяржавы вядзецца гаворка? Ён мае на ўвазе, што яны не далі сродкаў, зброі краёвым праектам? А нахуя ім даваць сродкі, блядь, калі гэта краёвыя праекты ў рамках Расійскай Рэспублікі? Або ён мае на ўвазе, што ім не далі ў параўнанні з тым, што далі якой-небудзь БНР, ці ЛНР, ці што там у літувісаў была, Літоўская Рэспубліка. Нам, беларусам, зашмат зброі далі, ці што, я ніяк не разумею. Ці літувісаў хтосьці гэта напампоўваў зброяй проста да ахуення. По-моему, нікому зброі ніякай не дасталася. Цель вашего канала. Вы преследуете какую-нибудь цель? Цель, да, как я и Я говорил, преследую это вашу возрождение маму на территории, по поскольку вечерах. канал у меня белорусскоязычный, то это в первую очередь возрождение среди Пиздёж, у яго канал ніякая моўны, таму што яго больш не існуе. современного населения Беларуси, памяти вот о той старой Литве, да, и вторая цель, это, конечно... Так, а усе беларускія гістарычныя каналы, яны выключна пра 20-е стагоддзе, пра БНР, там пра 19-е максимум, канешне. Мы толькі пра Каліноўскага, пра БНР, пра БССР. Гэта наши галоўныя такія старонкі ў гісторыі. А пра ВКЛ беларусы не ведаюць ніхуя. Гэта ж не так, што ўвесь YouTube беларускі, ён перапоўнены, нават перанасычаны, я б сказаў, гістарычным контентам пра ВКЛ. Не, гэта вось сапраўды новая ніша стварылася у твары Романа Кунігаса. Да яго ніхто не падымаў тэму літвінства, блядь, і вялікага княства літоўскага, ягонай спадчыны цывілізацыйнай. Не, гэта вось ён. Ён быў першы. Наватар. Комік-крытык наватар. Просто беларускі Зміцер Ларен на экране. Показать, что национализм сегодня нам не нужен. Особенно в отношениях Литвы и Беларуси, особенно в отношениях тех государств, предки жителей которых, так, с самого средневековья не имели никакой границы. Спасибо, Никита. И третье. Что бы вы хотели сказать нашим зрителям от себя?
Великая Всем, и Литва. белорусам, и литовцам современным, и полякам, то есть себя поляками называют на территории Литвы и Беларуси. Всем. Что бы вы хотели сказать? Великая Литва не мертвая, пусть же она живет в наших сердцах. Пиздец. Очень хорошие слова. Спасибо, Никита. А я думал, уж давно умарлись мы. Спасибо, друзья, что были с нами. Ссылку на канал Никиты в Телеграме будет под первым комментарием. До встречи, друзья. До встречи, Никита. Всего доброго. Текс. А як же, Литвинов не да się zabić. Już wszyscy umarliśmy. Dawno temu, jesteśmy zombie. Jakże гэта te... Jak ty mógł zabyć? Нельга забыць пра старую Літву. Старая Літва гэта як наша Радэзія. У гэтым мы згодныя са спадаром Мікітай. Ой, выбачаюся, з паном Мікітай. Тэкс. Дзякуй за відэа. Давайте наступнае тады. Гэтае мы паглядзелі. Так, наступнае відэа у нас з каналу Стася. Называецца «Полісся та бурштиновий апокаліпсис». Ну-ка. Я не ведаю, якого полу чалавек на экране, таму буду асцярожней на усялякі выпадак. Блять, я ўпершыню ў сваім жыцці бачу адзежу, якая мае на мэце зліцца са скурай і стварыць улажы. Блять, я сёння ў абсалютным ахуе. Я ўпершыню ў сваім жыцці бачу адзежу, якая мае на мэце зліцца са скурай і стварыць уражанне забітасці татухамі просто па ўсім целе. Гэта пиздец. Ладно, давайте. Не будем звяртаць увагі на знешнасць YouTube дзеячоў. Погнали. Скажіть, ви колись бачили таке намисто? У моїй бабусі подібне було. Або, можливо, ви бачили парк юрського періоду. Так ось, це бурштин, природна скам'яніла смола. І її де тільки не використовують. Для виготовлення ювелірних прикрас, у парфюмерії та електриці. Бурштин має велике значення у палеонтології, бо дійсно в цій смолі знаходять різних потонулих істот. Найдорожчий екземпляр бурштину в історії – це шматок розміром у тенісний м'яч, у якому застигла доісторична ящерка віком понад 110 мільйонів років. Коротше, штука прикольна. І Україна одна із лідерів по запасам бурштину. Орієнтовно у нас... Бля, у мене некий пиздец з нетом. Приблизно 15 тисяч тонн прогнозованих ресурсів і 300... Хочу такую с куполами и зорами. Не, сегодня пиздец. Я не веду, як мне довести трансляцию. Я хотел провести 4 гадзіны, але я разумею, что я уже на якой на першай просто не могу ворочать своим языком. Зноў как лоў глядзець, бля, я таксама ж упершыню, як яе ўбачыў, падумаў, што яна трап. Хачу такую, так гэта я прачытаў, бля, гэта жанчына, дроны, походу, летяць іх глушаць. Што? Тисяч тонн промислових запасів бурштину. Круто, правда? Ага. А ще в нас є бурштинова лихоманка. В Україні процвітає бізнес вартістю у $500 мільярда на рік. Він повністю нелегальний і буквально знищує життя навколо себе на десятки років. Це видобуток бурштину.
Основні поклади цього бурштину у Волинській, Рівненській та Житомирській областях. Українське Полісся перетворилося на західноукраїнський клондайк, за владу над яким борються різні бізнесові та політичні сили. Більшість точок підконтрольні львівським, київським та місцевим підприємцям. Частину мають силовики, частину депутати. Додайте в цю компашку силові структури України, які з ними борються, і бум, там справжня бурштинова війна. Постреляли машину, порезали колеса. Тут просто ужас. Кидать гранаты в толпу. Копачі розібрали. Я ведаю, по-моему, звычайно украинский город. Кроме тых, что належить там до немцев, до поляков, до угорцев. Середньостатистичне українське місто. Дерев'яний місточок, аби заблокувати рух поліцейським, погрожували втопити їх у болоті і вимагали назад свої помпи. Зараз буде і вам огонь, У Рівному невідомі з гранатомета влучили в офіс поліції. Чого ви воюєте з нами, а? Розкажіть. Вам що ніхто не воює? Ну як це ніхто не воює? Чи ж ви поприходили сюди, каміннями нас обкидаєте, закрили нам дорогу? Механізм приблизно такий. Калі што, гэта 11 месяцаў таму. Вайна трывае ўжо які год? 6. Видобутку бурштину мафія наймає місцевих жителів. Кожна їхня зміна триває 11 годин. Загальна Не, вартість... 105 і 6, блядь. 4. 4 год триває війна. роботи зміни 10 тисяч гривень. Таку суму називають самі робітники. Ця зарплата дуже приблизна, тому що вона залежить від вилову. Іноді за ніч робітники намивають бурштину для цієї мафії на плюс-мінус 30 тисяч доларів. Рабство ніби відмінили, але в нас є свої плантації. Але ми живемо в Україні. Місцеві жителі за роки такого життя навчилися і без професійної георозвідки визначати породу, судячи по ґрунту, де повинно бути найбільше бурштину. Ну правильно, коли українець хоче заробити, він і не таке навчиться. Може, наші б таланти та в гарне русло? Ось так у Польщу виглядає бурштинова копанка. Нелегальне видобування бурштину було ще за часів Кучми. У 2010 році воно почало набирати такі значні оберти. Пік припав на 16-17 роки. Його обсяги оцінювали від 120 до 300 тонн за рік. До війни такий піздець був після 2022. Підутихло, бо ті краї міновані і там прикордонники ходять. Чау. Відео з 8 красовика 2025 года. Гэта яна распавядае пра падзеі да паўнамаштабкі. Ну, прынамсі, яна пра гэта нічога не сказала. Це дуже приблизно, справжні масштаби залишаються невідомими. Бо калі гэта было да паўнамаштабкі, то ўсе прэтэнзіі здымаюцца. Я вось сам бы гатовы быў паехаць, просто пацерабіць бурштын у сваїх тоненьких пальцах. Контрабандні канали, через які вивозяться цей бурштин, це Львів, Київ і Одеса. Всадник апокаліпсису. У Польщу, в якій, до речі, теж там видобуток бурштину є, воно вивозиться через Волинь. Найбільший попит на наш бурштин в Еміратах, Саудовській Аравії, Китай. Особливо Китай, він обожнює наш бурштин. Ось ці три області багаті на бурштин. Китай обожає арабські слова. Бля, у меня ніводная фраза жартаўлівая не атрымліваецца сёння до конца, я просто збіваюся. Да, китайцы любят невероятно рабский, славянский труд. Бурштин – це наш з вами такий собі Ватикан. Держава в державі. Там свої правила, закони, сленг. бувальщики на їм, короче. Коні, наймані працівники. Життєво. Бумага. Банкнота в $100. Бумага. Можна мені пачку таких бумажок? Бриті голови, спортивки і зброя там справжня. О, рух беларускіх нацыяналістаў. Не ведаў, што яны існавалі ўжо тады. Все ж таки я недооценивал уплывы гэтай арганізацыі. Слухайте, давайте я отойду на хвилинку, мне трэба сабе водички налить. Посядите, покуль пишите что-нибудь у чат. Я вам вось поставлю для
разрывки, так бы мовить. Композицию. До речі, ось яшчэ вам ідэя наконт таго, што можна напісаць у чат. Я думаў вярнуцца стрыміць на іншыя пляцоўкі, тыпу там на Кік. Ну, на Twitch не вельмі хочацца, але прынамсі на Кік. Накідайце якіх-небудзь ідэяў, што там можна стрыміць такога асаблівага, чаго мы не пастрымілі б на Ютубе. Вось давайте я дойду пакуль што. Так, або не адыйду. Або не адыйду. Такс. Адыйду, давайте. За столом хасили, мужики пилили, водкой били, частовал своих гостей. Усі нахваливали пойла, и Литвин веселый был, а по Литве старой весь час он говорил. Пили водку мужики, салом заедали, об чем белый говорил. Я ныне кумали, я прознал правильно, усю як не дзюна, белых хриплым голосом проговорил. За межой цивилизации чсы Перуна, и тому вас за столом собрался хоня я. Пили водку мужики, салом заедали, об чем белый говорил. Я ныне кумали. Я і не каштаваў, у тым моя хіба. Беларусы, правда смачная яна. Пили водку мужики, салом заедали, об чем белый говорил. Я ну и не кумали. Пили водку мужики, салом заедали, об чем белый говорил. Я ну и не кумали. Пили водку мужики, салом заедали, об чем белый говорил. Я ну и не кумали. Так, я знову з вами. Так, я чого це відео замовив, бо регіон, де бурштин копають, це Полісся. Я б здивився, хутчэй, калі б гэта не було Полісся, ведаєш? Ні тренд, так сказати, пік моди. Цей регіон яскраво показує, як відбувається руйнування соціуму. Раніше це був депресивний регіон, але потім на їх голови звалилося щастя. А, ви не Бурштин. бачите? Українці зрозуміли, що його там багато і він цінний. Нелегальне видобування бурштину почало приносити місцевим величезні кошти. Вони побросали свої справи. Яка класична ситуація. Українці зрозуміли, що у їх територія, блядь, памерам з палову Європи, і у їх дохуя ресурсів, насамрэч, які можна корисно продати. І при гэтым не наябаць самих сябе. Відео вивів. Кримінал. Копай, щоб жити. Для місцевих це чи не єдиний спосіб заробити. Ледь потеплішало, старателі знову вийшли на промисел. Та які ж гроші тут? Ну, звичайні мільйони. Люди стали отримувати величезні статки і Мільйони гривень равно
Равно 10 хвилин по першій чарзі. І понеслася класика. Там місцеві люблять купувати дорогу техніку, машини і хизуватися цим. Ще місцеві полюбляють дороге спиртне. Алкоголізм на Поліссі, він квітне буйним цвітом. Нелегальним видобутком бурштину займаються не лише дорослі, а й діти, прямо ось школярі. Вони знають про бурштин майже усе. Від того, хто у цей раз приїхав купувати, до Не, ну а на кон того, что вы марнуете гэта ўсё на водку, блядь, і ствараеце чарговае пацверджанне словаў Алеся Белага, то хто ж вам доктар-то? Ну не бухайте, марнуйте грошы не на дарагія аўтамабілі, а на нешта больш толковае, купляйте нерухомасць хаця б. Укладайцеся ў розныя рэчы, купляйце крыпту. Ну, гэта ваша цалкам праблема, то бок ідэя сама па сабе неблагая. Ну, як па ўкраінскіх мерках. Арганізаваць нават хай там і з барацьбой мафіі, з паліцыяй, але прынамсі, ну, нейкі сапраўды клондайк, дзе людзі робяць вялікія грошы. Ну, просто ў выніку гэта прыводзіць да таго, што праблема палягае не ў тым, што грошай няма, а ў тым, што грошы, калі яны з'яўляюцца, яны марнуюцца на тыя рэчы, на якія звычайна марнуюцца на Палесе, так бы мовіць. і на чорному ринку. Ці двоє 13-річних школярів проїхали на велосипедах 20 кілометрів, щоб побовтати сачками у перемоях. Робота. Подзвонили, що починається робота на роботу. У нього буде сьогодні, наприклад, 1000 зароблена. Він що, буде 2 уроки сидіти в школі? Стоп. Що? Порошенко? Боже, поліція, що у вас там взагалі відбувається? А мне больш цікава, вось на якім фоне ён знаходзіцца, што гэта за бліскучая такая хуйня ззаду. Гэта, ведаеце, гэта падобна на такую херню, якую накладаюць на шыбы у машыне знутры, каб яна не перагравалася. Гэта разлічана на тое, што партрэт Петра Порошенко, ён настолькі гарачы і вогнепальны, што можа падпаліць цэлую сцяну. Спецыяльны ізалюючы матэрыял. Што гэта такое? Да не, насамрэч проста дзяржаўныя школы непатрэбныя нахуй, і сапраўды для большасці дзяцей нашмат карысней было б і для іхняй самаадукацыі, для іхняй будучыні, заробку, інвестыцыяў у іхнюю будучыню замест школы хадзіць проста і бурштын збіраць. Гэта не праблема, гэта не баг, гэта фіча Украіны, як дзяржавы, дзе слова свабода ўсё ж таки нешта значыла да паўнамаштабкі. Що? Порошенко? Боже, поліція, що у вас там взагалі відбувається? Коротше так, діти там бросають школи, щоб працювати. Да рэчы, украінцы ў чаце распавядзіце, як выглядае хатняя адукацыя ў вас? Ці у вас яна дазволеная і на якіх умовах? Вось пра гэта я мала чытаў. Ці можна, будучы украінцам, сваіх дзяцей забраць са школы і стварыць на іх аснове цэлую секту, дзе вы чыталі б украінскія гімны і трахалі маладых палішучак і запускалі ракеты по Бімбасу. Анкап рэальны і назва йому Украіна. Ну так, хто ж спрачаецца-то? Цікава розстановка пріоритетів. Ну, з якого класу? Я, наверное, з 9 років. З 9 років? Да. Ну, як кожен день чи раз в тиждень ходиш? Ні, коли школи нема. Коли захочеться. А в школу ходиш на коли? Да. Коли гроші кончились, то й пішов. Батьки прям молодці, як в старі добрі часи. Народжують не дітей, а робочу силу. Є випадки. А у чым праблема-то? У чым праблема? Дзеці з самага дзяцінства навучаюцца... Людзі з самага дзяцінства навучаюцца зарабляць грошы, быць карыснымі грамадству. Замест таго, каб сядзець у школе і спажываць дзяржаўную прапаганду.
Старыя добрыя часы. Блядь, школа, яна была створаная для таго, каб забіраць дзяцей з сям'і і ствараць для іх аўтарытэт дзяржавы, які павінен быць вышэйшы за аўтарытэт самой сям'і, у якой гэтае дзіцяці нарадзілася. Што такога хуёвага? Хуёва, зноў ж такі падкрэслю, у тым, што гэтыя дзеці прыходзяць туды, калі ў іх грошы скончваюцца. Я дапускаю, ведаеце, ёсць у мяне такія падазрэнні, што гэтыя маленькія украінскія дзеці марнуюць грошы, якія яны зарабляюць на бурштыне, на ўсялякую хуюту. Таму яны ў іх і скончваюцца. А калі б яны рэгулярна там бывалі, адкладалі сабе грошы, скажам, на адукацыю або на адкрыццё якога-небудзь бізнеса, патэнцыйна, зноў ж такі звязаны гэта можа быць бізнес у тым ліку са здобычай бурштыну, чаму б і не. Бо праблема тут хутчэй у культуры працы і культуры абыходжання са сваімі грашыма, са сваім заробкам. Зноў ж такі, што такога благога ва ўкраіне, каб твае дзеці працавалі і прыносілі грошы ў сям'ю? Неясна. Ва ўкраіне я, мабыць, прапусціў, абмінуў гэтыя навіны. Да паўнамаштабкі была створаная паспяховая сацыяльная дзяржава з сацыялкамі, з падтрымкай бедным сем'ям. Нешта мне падказвае, што ніхуя. Дозволені двох видах. До тебе ходять вчителі, другий батьки вчать дітей. Другий варіант майже нереальний. А чому так? Але зараз воно, певно, на дистанційці. Чого я знаю, однокласник ногу був зламав, і до нього різні вчителі ходили півроку, 8 місяців десь. Ці бабки, скоріше за все, батьки забирають на сім'ю. Ну і що? Нормально. Нават гэта лепей за тое, каб дзіцяці хадзіла ў школу. А наконт адукацыі хатняй, гэта для мяне дзіўна, таму што, напрыклад, нават у Расіі людзі могуць навучаць сваіх дзяцей дома, самастойна. Ну, акрамя таго, што ім прыходзіцца, здаецца, штогод праходзіць экзамены. Ну, прынамсі, вось ведаеце, у Польшчы, я не памятаю, як гэта ў Расіі працуе, я проста падпісаны на Джастаса Волкера і дасканала ведаю, што ў іх гэтая сістэма працуе. І працуе як трэба. У Польшчы таксама можна аддаць сваіх дзяцей на хатнюю адукацыю, ну як аддаць, хутчэй і вярнуць іх у хатнюю адукацыю са школы. Проста трэба запісацца да нейкай школы мясцовай і атрымаць дазвол на хатнюю адукацыю. Ты проста будзеш вымушаны навучаць сваіх дзяцей самастойна, і твае дзеці будуць кожны год здаваць экзамены у школе, да якой вы прыпісаныя. Але акрамя таго, ты маеш поўную свабоду таго, каб гадаваць сваіх дзяцей так, як лічыш патрэбна. Вось так. І дзіўна чуваць, што ва ўкраіне сітуацыя горш за Польшчу, улічваючы, што Польшча з'яўляецца часткай еўразвязу. Я б чакаў наадварот, там нейкай такой хаатычнасці. То бок, я разумею цудоўна, што ва ўкраіне хутчэй за ўсё, калі ў цябе высокая матывацыя не аддаваць сваіх дзяцей у дзяржаўную школу, ты можаш проста даць на лапу. Але мяне цікавяць усё ж такі легальныя механізмы, наколькі яны ў вас развітыя. Дозвіл важко атрымати, там тобі, здається, треба теж якийсь екзамен складати. Не, ну екзамен гэта ясна. І ти маєш на увазі, що батьки повинні здавати екзамени? Ні, тады гэта хуета. Гэта хуйня. Так не повинно бути. Хоча можу помилятись. Окей. Окей. Тема цікава, насамрэч. Я ось, наприклад, з задавальненнем попрацював як репетитор по біології для таких дітей.
на беларускай мове. Гэта было б цікава. Ще й з батьками ходять, є випадки, що і батьки кажуть, що ми вимушені це робити за відсутністю іншого виду доходу для збереження сім'ї, для того, щоб в сім'ї було фінансування. Школу треба закінчувати. Університет важливий, щоб розвиватися, проходити нормальне дорослішання. Так, а яшчэ для гэтага патрэбныя грошы вялікія. Як табе такое, блядь, Ілон Маск? Ты не можаш атрымаць добрую адукацыю без вялікіх грошай. Гэта так не працуе. Школа табе не дапамагае атрымаць добрую адукацыю. Школа яна патрэбная для таго, каб ты заўсёды быў гатовы аддаць сваё цела у вайсковую мясарубку. Ва ўкраіне, наколькі я ведаю, і да паўнамаштабкі была абавязковая служба ў войску. Так жа, як у Беларусі, так жа, як у Рашцы. То бок гэта агульная праблема, агульная хвароба. І калі ты хочаш сапраўды выгадаваць свабодалюбівага чалавека, свабодалюбівага украінца, у першую чаргу, ты першае, што зробіш, даш яго на хатняе навучанне. А потым забяспечыш яму свабоду выбару адукацыі за мяжой, хутчэй за ўсё. Каб яму не пагражала абавязковая служба ў войску. Я нагадаю, калі вы падзабыліся, мае дарагія маргінезікі, я выступаю прынцыпова супраць абавязковай службы ў войску. Для мяне гэта барбарства. Гэта сістэма, якая разбурае грамадства проста. Не кажучы ўжо там канкрэтна пра адукацыю, пра навуку і гэтак далей. Ахахаха, розказував би їм про постнатальні аборти. Та срочка була 18 місяців до 22, до 27. Ну так, у нас так само. У нас сістэма працуе і зараз, наколькі я ведаю, што ты, калі не атрымаў вышэйшую адукацыю, то служыш 1,5 гады, то бок, ну, уласна кажучы, ты самыя 18 месяцаў, а калі атрымаў, то толькі год, 12 месяцаў. І навіть після війны была до 23-24. У сэнсе, ты маеш на ўвазе, што ў вас зараз няма тэрміновай службы ў войску? Што? Гэта рэальна? Гэта сапраўды так? Дзіўна. Здобувати різні навички, в тому числі соціальні, навчатися. А ти думаєш, що у гэтым асяроддзі яны атрымліваюць... Здобувати різні навички, в тому числі... Яны атрымліваюць мало сацыяльных навыкаў. Соціальні. По-мойму, гэта акурат найлепшыя сацыяльныя навыкі, якія можа атрымаць малады чалавек ва ўкраіне сучаснай. Нема зараз срочка. Цікава. То бок ёсць мабілізацыя, але няма срочкі. Гэта цікава, незвычайна для мяне. Я вось не ведаў, напрыклад. Я думаў, што ў вас яна ёсць, усё ж такі. То бок, ці я правільна разумею, што гэта звязана менавіта з вайсковымі дзеяннямі. Маўляў, небяспечна праходзіць службу. Ці як гэта абгрунтоўваецца, скажыце мне. Навчатися і розвиватися важливо. Особливо в тому, що 100% знадобиться. Дзяўчына тыповая лібераха. Развівацца, вучыцца. Так, менавіта тыя рэчы, якімі дзеці ў школе займаюцца. У школе ж дзеці ніхуя не паляць, блядь, не хуяраць наркоту за гаражамі, не пиздзяцца бясконца, не займаюцца булінгам. Не, дзеці ходзяць у школу вучыцца. Таксама вядомая сацыялагічная база. Наприклад, не забувай англійську вчити, бо куди не кінься, вона потрібна. Ігри, музика. Так, у школі цябе і ангельскай мове навучаць, безумоўна. Бля, не ведаю, мабыць, у вас нейкія таямнічыя гімназіі ёсць ва ўкраіне, у якіх неверагодна адрозніваецца ўзровень навучання замежным мовам, таму што, ну, з таго, што я ведаю, усе ангельскія праграмы па ангельскай мове на тэрыторыі постсаўку выглядаюць неверагодна крынжова. Нават у Польшчы. Хаця ў Польшчы, дарэчы, маладыя людзі ў сярэднім лепей ведаюць ангельскую, чым
чым у Беларусі, скажем. Я не думаю, што Украіна яна моцна адрозніваецца ў гэтым сэнсе ад РБ. Хутчэй за ўсё, блядь, в школе, як казаў Джастас Уолкер, чалавек выйдзе з ведамі ангельскай мовы ўзроўню hello, my name is Peter, I live in Kyiv, хаця цябе завуць Тарас, і ты жывеш у Белай вежы, ці як гэтая хуйня у вас называецца пад Києвом. Та ніхто не хоче возитись з строковиками. Строковики? Я б назвав гэта струкавікі. До речі, ті чуваки, які потрапили на строчку в 2021, служили 3 роки до 23-24, доки її не відмінили. Ніхуя собі. Строкову хочуть замінити обов'язковим БЗВП при університеті. А що таке БЗВП? Каклы чудовыя. Не, насамрэч, гэта хуёвая ідэя, вось гэта ўсе, калі гэта гаворка ідзе пра вайсковыя кафедры, то гэта поўная хуета. То бок, што сапраўды дапамагло б, гэта распаўсюд культуры зброі, лібералізацыя доступу да зброі, прывіванне грамадству культуры абыходжання са зброяй, культуры, у прынцыпе, набывання зброі, яе захоўванне і гэтак далей. То бок, я б хутчэй ставіў на нешта кшталту тэрытарыяльнай абароны або кароткіх курсаў вайсковых, тыпу там месяц, вось як ёсць добраахвотная служба у польскім войску. Не ідэальны варыянт, канешне, але улічваючы фінансавыя абмежаванні, гэта адзін з добрых варыянтаў, у адрозненне ад вайсковых кафедраў ва універсітэце, дзе пару разоў цябе навучаць, як процівагаз апранаць і не ведаю, як правільна сабе акоп выкапаць. Страляць хутчэй за ўсё вы не будзеце. У мяне былі знаёмыя, якія навучаліся на вайсковых кафедрах у Беларуси, і, шчыра кажучы, ёсць сумневы, што ва ўкраіне гэта выглядала б абсалютна неяк па-іншаму. Базовая військовая підготовка. Я думаю, такія рэчы яны павінны з дзяцінства прывівацца. Вось там бурштын ты здабываеш, і адначасова ў цябе ў кабуры ёсць, блядь, наган. Каб адстрэльваць усіх людзей, якія могуць пазарыцца на твае здобычы, на твае вось гэтыя бурштынавыя кучкі. Я лічу, гэта павінна быць базай для абароны Украіны. Ну, прынамсі, на ўзроўні грамадзянскім такім. Я скончыў піздатую менскую гімназію і меў ангельскую Б2 на выхадзе. Калі паступіў у ВНУ, ахуеў, што мала хто нават А2 ведае. Я, хутчэй за ўсё, быў адным з тых, хто нават А2 не ведае, калі паступаў у БДУ. Я навучаўся таксама ў звычайнай школе, без ніякіх там ухілаў умовы. І, ну, пры тым, што я прапускаў большасць заняткаў з ангельскай мовы, таму што я быў алімпіяднікам, не магу сказаць, што мае аднагодкі, якія хадзілі на ўсе заняткі, рабілі ўсю дамашку і здавалі ўсе экзамены, валодалі мовай лепей за мяне. Сумняюся. Так, тыпу пры універсітэце робляць підготовку тэоретычную абавязкова для всіх, практычна на військовых базах влітку. Окей, ну тут тады пытанне проста ў тэрмінах. Я за тое, каб служба ў войску, нават калі яна была б абавязковая, займала максімум перыяд летніх канікулаў, такіх вакацыяў. То бок, калі тэрміновая служба ў войску больш за 3 месяцы, то гэта ідэя проста адразу ідзе нахуй. Гэта азначае, што дзяржава не паважае час сваіх грамадзянаў, прычым сваіх самых маладых грамадзянаў, якім трэба актыўна інвеставаць у адукацыю, у скілы, у знаёмствы, а тым часам яны проста будуць цэлы год касіць траву і фарбаваць, блядь, кветачкі.
у зелений колір. Є такі курси, де тебе навчають, і вони безкоштовні для всіх, термін пару місяців, але навчання розбите чи і в кінці збори. Що? Окей. Ну, як я і сказав, уже пару місяців гэта мой ліберашны мозг може яшчэ допустить. Да уже і ніхуя. А фільми в оригіналі цікавіші. Да й скажімо так, зарплата буде набагато вища завдяки англійській. В мене, до речі, вивчення зрушило з мертвої точки тільки після того, як ми з вчителем змогли підібрати комфортну для мене методику. Виявляється, це важливо. Тож, якщо ваш рівень сотябле, і ви багато разів кидали вчити цю англійську, нічого. Так, зараз буде реклама? Придивитися до занять 11. Так, зараз буде реклама, блядь. Увесь гэты кринжовий спіч, ён був виключно для того, каб нам прорекламить нейкую хуйню, блядь, нейкие курси по англійській мові, блядь. А буде займатися персонально і це Блядь, это просто все відео було знято спеціально для гэтай уставки рекламной. Сука, блядь, проклятая, ты курва ёбаная, блядь. Заняття проходять онлайн з будь-якої точки. Скипай рекламу, окей, буду скипать. А можно я увесь видос до конца проскипаю, тому що я лічу, що він увесь був знятий спеціально які у займаються рекламних видобутком метах. бурштину. Коротше, робочі, які виконують чорну роботу. Щоб їх не чіпали, вони діляться доходом з місцевою владою, правоохоронними і контролюючими органами. Обстановка там дуже лампова, тому що зазвичай у цій владі і органах знаходяться або родичі, або односельці цих бурштинових видобувачів. Милий сімейний бізнес, трошки кримінальний, але що поробиш. Другий рівень – нелегали, які займаються скупкою бурштину. Тут гроші куди солідніші. І третя стадія – контрабанда бурштину за кордон. Самі розумієте, щоб нелегальна продукція перетнула кордон, це треба мати високий дах. І зрозуміло, що на цьому етапі всі шляхи ведуть в Київ. Так, шляхи ведуть до дуже і дуже високих кабінетів, депутатських. В одному інтерв'ю екс-заступник начальника управління СБУ у Рівненської області сказав наступне. По-чесному виглядає так. Щовечора своїм на Viber, WhatsApp або разовий телефон приходить інформація про бронювання місця. У долі була міліція, прокуратура, СБУ, депутати, столичні і львівські бандити. Тих, хто приходить копати, але мзду не платить, називають партизанами. Їх відпрацьовує міліція, вбиваючи двох зайців відразу. Проганяє від бурштинського корита і робить... Ти просто заздриш, що в неї замовляють рекламу, а в тебе ні. Не, наоборот, я зайздрощу, что яна вымушаная здымаць цэлае відэа для того, каб нешта прорекламаваць. Ось, я б таксама хацеў так. Таму што зараз-то усе мае стрымы гэта просто реклама навушнікаў, у якіх я сяджу. Прыкіньце, вось вы не здагадваліся, увесь гэты час я просто рэкламаваў навушнікі SZN Pro Classic Abrogate. Прыкіньце, увесь гэты час я займаўся выключна гэтым. І гэтаму я зайздрошчу, што я вымушаны просто стрыміць па некалькі дзесяткаў гадзінаў у месяц, каб толькі прарэкламаваць мае навушнікі. А яна можа просто відосик запісаць. Показники для звітності. Є так звані бурштинові справи. Це дуже гучні скандали. Час від часу відбуваються зіткнення кримінальних елементів з місцевим населенням з метою розподілу... Ось і здымкі з повномасштабки пайшлі. А, гэта мирная Украина. Блин, сапраўды забыл. Легко пераблытаць. Впливу над бурштином. Застосовується зброя. Зіткнення були із правоохоронними... Да ладно, зброя, так? Пукалки. ...органами, причому і не раз. А потім в новинах можна було прочитати, скільки правоохоронців постраждало. Силові методи боротьби зі старателями на клондайках уже не дають жодного результату, бо жителі Полісся демонструють готовність вдатися навіть до партизанської боротьби. Коротше, романтика: пішов в ліс, покопав, подрався з правоохоронцем, посидів і знову в ліс. Українські бурштиношукачі не соромлять... База.
Козаки. Показувати свій нелегальний бізнес у соцмережі TikTok. Деякі відео набирають десятки тисяч переглядів, але, судячи з усього, не серед правоохоронців. У зв'язку з нагостренням ситуації навіть було таке, що туди відправляли Нацгвардію. А тепер трымайце у галаве той факт, што Рашка змагаецца з гэтай дзяржавай ужо 4 гады, блядь. Ось просто паглядзіце на гэтую хуйню, а потым узгадайце, што гэтая краіна здольная вытрымліваць націск. Країна, яка займає 1/6 частку суші, 4, блядь, годи. Бо жителі Полісся демонструють готовність вдатися навіть до партизанської боротьби. Коротше, романтика пішов в ліс, покопав, подрався з правоохоронцем, посидів і знову в ліс. Українські бурштиношукачі не соромляться показувати свій нелегальний бізнес у соцмережі TikTok. Деякі відео набирають десятки тисяч переглядів, але, судячи з усього, не серед правоохоронців. У зв'язку з нагостренням Ось гэтую хуйню Рашка не можа перамагчы ўжо 4 гады поўнамаштабных вайсковых дзеянняў. Гэтую краіну не перамагчы. Ну так. Блядь, апынулася, што ўсе гэтыя мемы пра медвядзёў і непераможную Украіну насамрэч пра какелаў. Вось гэта іранічна сапраўды. Прывітанне, алоэ-лоэ. Навіть було таке, що туди відправляли Нацгвардію. Спокійніше ввели Нацгвардію. Стали купати менше чи ні? Кого? Ще більше стали. У 17-му році була розкрита корупційна схема 2 нардепів – Розенблата та Полякова. З цих нардепів Верховна Рада Полякова. Одразу бачна здрадника. зняла По-перше, поляк, по-другое, ова. недоторканність. Комбінація. Нічого собі. Нарешті, в 19-му році Верховна Рада таки ухвалила закон про регулювання видобутку бурштину. Так, Верховна Рада такая. Році Верховна Пук-пук, коли ласка, не здобывайте бурштин, коли ласка, не расстреливайте наши силы Министерства внутренних справ. Пук-пук, умг-мг-мг. А, ты уже сыходишь, ну ладно. Ну, мабуть, ви розважите некоторі регуляції з нашого боку. Умг-мг. Рада таки ухвалила закон про регулювання видобутку бурштину. Це дуже важливо, питання потребувало хоча б якогось законодавчого врегулювання. Коли кабан рохкає, ведмідь обсирається. До цього вони законопроекти відклоняли через недосконалість. І пройшло багато років, нарешті воно не те, що було досконале. Ти дурак, ми бурштин здобуваємо. Але прийняли і дякую. Після легалізації правоохоронні органи почали активно влаштовувати рейди і на копанки, і у селах, де ці копачі жили. А ще це призвело до того, що з'явилися крупні легальні видобичі бурштину, як, наприклад, сонячне ремесло. Одне з найкрупніших. Її інвестував Ігор Мазепа. Ніби як останні 3 роки було затища по нелегальному видобутку бурштину. Але зараз... А чому не Ігор Бандера? Це активізувалося. Бурштиновий бізнес? В Україні знову з'явився чорний ринок бурштина. Тобто всі знову копальники, які просто там, я не знаю, там копали там останні 15 років, які, до речі, зникли десь років 3 тому. Вони так, зникли. У 23-му році правоохоронці викрали цілу групу. Зникли. 7 учасників, які займалися нелегальним видобутком бурштину. Серед них був депутат ОТГ. Бля, есть адчуванне, што незалежнасць усёй Украіны трымаецца на палескім бурштыне. У 24-му році Ну і косолапості расейців, походу, хуй веде. Понад 120 кілограм бурштину з підпільних цехів. Дивіться, які бурштинові іконки. Красти якось не по-божески. Ціна на нелегально видобутий бурштин на 20-30% менша за той, який видобувають легальним шляхом. Це відбувається тому, що... Глядзіце, вось так виглядає клондайк в Україні. Люди там аддаюць сваіх дзяцей у гэты бізнес, каб яны зараблялі грошы, адносілі бацькам. Гэта ўсё адбываецца нелегальна, перыядычна страляюць у паліцэйскіх, не слухаюцца кіраўніцтва Украіны, не
выконваюць дзяржаўных патрабаванняў, не прытрымліваюцца рэгуляцыі ў закону і так далей. Тым часам, як выглядае клондайк у Рассіі? Колыма, кирпичные фабрики ў Дагестане і СВО. СВО, на якім, блядь, бурштынавая рэспубліка Украіна трымаецца ўжо 4 гады супраць гэтай кірпічнай нахуй скотоублюдзі. Тебе нравится футболист Кака? Кака? Ну, калі футболист Кака, то наўрад ці ён мне падабаецца. Я, ў прынцыпе, не люблю футбол. Я лічу, што футбол гэта Кака. Украіна – це країна для того, щоб здобути, країна первинного накопичення. Так, накопчення. Купальники-нелегали не платять жодних рент та рекультивації. Тобто штучне відновлення того, що пошкодило. Бурштинова Республіка Україна уже 4 годи дає просратися кирпичні скотоублюди рашці. Я лічу, що це база. Грунт, рослини. Наприклад, оце Ведаеце, ёсць банановыя рэспублікі, а гэта бурштынавая рэспубліка. Хаця, з іншага боку, гэта ж толькі Палессе. Я ўпэўнены, што падобныя прамысловасці можна знайсці па ўсёй Украіне. То бок Украіна, яна багатая ў рэсурсы ўсё ж такі. І як-ніяк. Не дарма падпісалі вы дамову з спадаром Трампом. Сонячне ремесло, воно не тільки платить податки, а ще на використаних землях... Хаця Трамп, калі прыедзе праверыць, як трывае ягоная ініцыятыва па вырабніцтве рэсурсаў ва ўкраіне, па здобычу, дакладней, рэсурсаў, ён проста ахуее, ён прыедзе, яго там застрэліць у пізду. На ўласным жа ягоным прадпрыемстве ён проста прыедзе ў нечаканы момант, і яго там, блядь, з базукі нахуй разнясе. Вось так і скончыцца другое прэзідэнцтва Дональда Трампа, бля. Саджує саджанці сосни і берези, тобто займається рекультивацією. Ось що значить легальний бізнес. Справа в тому, що екологічні наслідки цієї бурштинської лихорадки, вони вражаючі. Дірки у полі нагадують кратери на місяці, настільки великі. У лісі ще гірше. Там такі пошкодження, що не тільки лісу не стає, що виміряється вже в тисячі гектарів. Так на їх відновлення знадобиться десь років 100. Видобуток відбувається брутально і знищує колосальні території вщент. На легальний бізнес же думає тільки про гроші. Можна буде, до речі, привезти Трампа на гэты території і сказати, що їх просто рашка розбомбила. Ось сюди привезти, наприклад, показати, сказати, тут раней стояв Київ. Цяпер ён выглядае так. Я думаю, што гэта праканала. Території вщент. На легальний бізнес же думає тільки про гроші. Ну, в принципі, як і всі, але тут ще їх ніхто не контролює. Побачити наслідки можна і на цьому відео. Його зняла прикордонна авіація. Тільки на Житомирщині внаслідок варварського видобутку бурштину пошкоджено майже 200 гектарів земель. Під кінець 24-го року стало відомо, що це сонячне ремесло продають. Китайцям. Звісно ж, китайцям. Have been, хіба. Destroyed. Ну, карацей, вы бачыце, у мяне ўзровень ангельскай, ён застаўся на ўзроўні А-1. Слухайте, які вони молодці, втихую все скуповують і панують. Я сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то з вас вподобайка і підписка. Якщо ви ще не підписалися. І я всім бажаю гарного настрою. Всім муа! Ух. Дзякуй за відэо, цудоўна. Я хацеў бы, каб на беларускім Палессе адбываўся б такі ж самы варушняк, але, на жаль, там паўстаў толькі беларускі рэп. Так, слухайце, я зноў хачу ссаць, таму я пайду зараз ссаць. А вы пакуль можаце яшчэ штосьці замовіць, таму што відэа мы даглядзелі. І або вы нешта замаўляеце, або мы просто ідзем глядзець Шарэнду Панасюк. Давайте зараз прыйду перапынак.
Не буду нічога ставіць. Все ж таки ўсе мы, я думаю, зразумелі ўжо, што неўраслоп на музыкальных паузах гэта крынж. Дарэчы, вы там нешта пісалі наконт ідэяў стрыміць на кіку? По-мойму, не. Похуй. Ладно, я пайшоў. Зараз вярнуся. Так, пишуць, калі ласка, дайце яму грошай. Не, походу грошай не будзе. Походу грошай сёння не будзе. Хіба што хтосьці заданаціў, пакуль мяне не было. Так. Тут не бачу донату. Тут таксама не бачу донату, а гэта азначае, што мы вяртаемся да нашых панасюкоў. Відэа з каналу «Жыццё Маліна». Называецца «Шарэнда Панасюк. Чаму ніякіх перамоў з Лукашэнкам? 4 гады катаванняў і як перамагчы». Нагадаю, што гэта відэа з нулявой чаргі, мы глядзім яго бясплатна. Вось, вы можаце замовіць відэа па першай. Але яшчэ нагадаю да таго, што мы маем $6 або еўра, таму што даляры і еўра ў нас раўнацэнныя, раўназначныя. І калі вы дакінеце $1 яшчэ і скінеце спасылку з якім-небудзь відосам з пазняком, то да вашага $1 або еўра дададуцца яшчэ 6. Вось, толькі не забудьце пісаць, калі захочаце так зрабіць, не забудьце напісаць па якой чарзе. Ну і спасылку далучыць, таму што апошнім разам чалавек заданаціў $5 на пазняка і не даў спасылкі. Па выніку гэта проста пайшло ў банк пазняка. Ось, і мы не паглядзелі ніхуя. Хаця нібыта ён думаў, пэўна, што я проста пастаўлю любыя відос з пазняком, які мне спадабаецца, але гэта не так працуе. Вось, ну давайте глядзець відэа за бясплатна. На стрыме наступіў камунізм. Скажіть, будь ласка, цинічно будзе гучаць. Ці быў у вас нейкі вольны час паміж ПКТ, ШЗа, працай, атрымліваецца, і здзекамі над вамі? Ці быў ён? Можа цынічна гучаць, але менавіта так выглядае камунізм на маіх стрымах. Таму прызвычайвайцеся. Увесь час. Ці знаходзілася я ў ШЗа, ці ў ПКТ, ці нават гэты некалькі дзён, якія мне проста выпускалі, так бы мовіць, прадыхацца, праветрыцца. Здзекі былі ўвесь час. І асноўны здзек, ты разумееш, што ў любы момант яны могуць прыйсці, сфабрыкаваць новае гэтае парушэнне. Увесь час ты встаеш, кладзешся з гэтай думкай, калі яны прыйдуць, што яны прыдумаюць. То бок любы твой крок яны могуць выкарыстаць. Маўчыш ты, кажаш, ходзіш, сядзіш, стаіш,
могуць выкарыстаць усё. Пастаянна пад такім псіхалагічным ціскам знаходзішся. Ваш муж у одном из интервью распавядаў, што вы вельмі любіце чытаць і там ледзьве не всю абласную бібліятэку прачыталі. Ці была у вас магчымасць чытаць за кратамі? Так, гэта было такое, так бы мовіць, такая ўнутраная міграцыя, што просто береш кніжку, дзесьці сядаеш, дзе няма, дзе да цябе ніхто не падыходзіць, ты ні да каго не падыходзіць, просто адгароджваешся кніжкай. Што вы прачыталі не ведаю, самае яскравае з успамінаў, менавіта вось букіністычных? Для мяне вось адкрыццё было такое, што я прачытала творы Міхаіла Веллера. Там увогуле упершыню так бы даведалася, што ёсць такі пісьменнік, такі філосаф. І для мяне просто вось як бы ведаць, ёсць такія кніжкі, што як бы чытаеш і падпішваешся амаль пад кожнай кропкай. І для мяне было такое адкрыццё, яго ёсць такая кніга, называецца «Касандра». Вось там ягоныя філасофскія разважанні, і у тым ліку там былі такія разважанні на геапалітыку. Кніга была напісана яшчэ ў канцы 90-х. І вось гэты чалавек там спрагназаваў, што будзе вайна паміж Расіяй і Украінай, што Расія нападзе на Украіну. Што это за экстрэмісцкая літаратура? Вось дзіўна, што так і ўвесь час там як бы таксама так цікава. Просто замаўляеш пэўных аўтараў і чакаеш, ці прынесуць табе гэтага аўтара. Замаўляеш Салжаніцына. Прынеслі. Патрапіла табе кніжка Гінзбург. Евгенія Гінзбург «Круты маршрут». Так, ось. Я прачытала, просто чытаеш, і таксама ўсё амаль што адно в адно. Што адбывалася там у 30-е гады 20-го стагоддзя, што адбываецца зараз. Замаўляеш Акуніна, Акуніна не прыносяць. Хаця год таму, напрыклад, прыносілі. Думаеш, ага, штосьці такое адбылося, чаму перасталі прыносіць Акуніна? І пасля даведаешся, што Акунін з'ехаў з Расіі, так не згодны з гэтым, з нападам, з агрэсіяй. Ага, вось чаму няма Акуніна. Тут буквы такі вось. Па ўскосных такіх прызнаках пазнаеш, што адбываецца. Там амаль што ўсё па ўскоснаму даведаешся, бо наўпрост нічога даведацца немажліва. Я чытаў інтэрв'ю, калі не памыляюся, не названай колішняй палізнявольнай, якая сказала, што вы у турме нават нейкую каліжанку вучылі чамусьці. То бок праводзілі з ёй заняткі, я не ведаю, па гісторыі, ці пачаму, што за гісторыя? Там быў такі невялікі... Аліна яе звалі, калі не памыляюся. Так, гэта была жанчына, там у гэтых месцах шмат людзей з базавай адукацыяй. То бок яны нават, напрыклад, яны скончылі толькі 9 класаў. І вось ім як бы прапаноўваецца давучыцца па школьных падручніках, ім прапаноўвацца давучыцца да 11 класа. Та, і была такая адна жанчына, ось, яна, па-моему, здаецца, ці не з Беларусі была, ці што, і ёй трэба было дапамагчы з беларускай мовай па твору Васіля Быкова, вось, напісаць сачыненне, і я як бы ёй дапамагала гэта зрабіць. Цікавы досвід? Конечно, цікаво. Чому? Конечно. Тому що одно, якби, коли ти дітей вчиш, а друге, коли ти вчиш дорослого чоловіка, причому дорослий чоловік, який має такий ось досвід, ось цей туремний досвід, бо вона там вже доволі протяглий час знаходилася у туремних умовах. Тобто у їх вже такі своєособліві там сформувалися погляди на життя, там, на чоловічі взаємоотносини. Яна там прапановала за гэтае сачыненне там нейкі там гарбату, каву, там яшчэ цукеркі, цыгарэт. І кажаш, нічога не трэба. Дзякуй, я дапамагу вам просто так. Вось. І для іх гэта таксама такі разрыв шаблона, што можна штосьці зрабіць бескарысна просто шаблона. Так. Бо там гэта адсутнічае практычна. Окей, я таксама чытаў одно из интервью, там по-русски. Однажды у меня состоялся разговор с заместителем начальника колонии Станиславом Ковалевым. Ведаете такого? Так. На жаль. Я спрашивал, зачем вы так давите на Полину Шаренда-Панасюк? Неужели можно так мучить женщину, которая у вас в плену? И он говорит, а ты знаешь, что она мне сказала? Она сказала, до встречи в музее карателей. Что за история? Гэтага чалавека я ведаю. Ну вот табе і хатняя адукацыя, Маргінез. Ну так, хатняя ў тым сэнсе, што хата гэта турэмная камера. Хатняя адукацыя па-беларуску. Ведаю, ці дакладна такая размова адбылася. Вось ім ці зменыта з гэтым Кавалёвым, ці гэта адбывалася такая з іншымі, бо я казала ім так, што будзе трыбунал,
Так. Мы з вами сустрэнемся на гэтым трыбунале. У вольнай Беларусі будучыня. Все тое, што вы робіце, будзе музей дыктатуры ў Беларусі. Я спадзяюся, што мы з вами сустрэнемся ў гэтым музеі. Калі так, вось, у такім плане я казала, і не толькі Кавалёву, практычна ўсім. Як яны рэагавалі на это? По-рознаму. Адных это раз'юшвала. Іншыя так, ведаеце, так посміхаліся. Ну, вось такая там дурница, вось, мы ж навсегда, за нами ж Россия, ничего нам никогда не будет. Вот, приклад сталинских карников, катов сталинских, якія памерлі персональными пенсионерами в своих ложках. Яны для сябе прагназуюць гэтую ситуацию, что под российским парасонам им ничего не будет. Вось, адпаведна, такое стаўленне, што вы тут штосьці думаеце, плануеце, нічога вы нам не зробіце. Скажи мне, ласка, я не так давно паглядзеў інтэрв'ю Вадзіма Ермашука, колішняга палезня вольна, дзе ён распавядаў так адмыслова пра нізкі статус. Ці ёсць нешта такое ў жаночых калоніях? Не, напэўна, ў жаночых калоніях такога няма, бо у жанчынаў трохі іншы спосаб самаарганізацыі. Я не психолог, я там не социолог, але тое, што я паспела пабачыць для жанчынаў, вельмі важна, так бы мовіць, чалавеку, у якога штосьці ёсць. Там ёсць, напрыклад, касметыка, там нейкія панчохі, там шкарпэты, то есть дадатковыя рэчы, якія можна выпрасіць, там вымець. Вось. І калі ты ёсць, калі у цябе ёсць гэтыя рэчы, то у цябе супер статус там. Всё, ты там просто Ілон Маск на фоне ўсіх астатніх. Вось. І нізкі статус у тых, у каго нічога няма. Так все выключна фінансава. Не фінансава, матэрыяльна, бо грошаў там маёмасна. То есть у жанчын іх больше па маёмасці ідзе. Такого, што там ёсць, конечно, там пэўна катэгорыя так званых, ну, вось гэта, як іх там называюць. Не памятаю нават якіх-то. Ну, ёсць там спецыфічны выраз, як іх называюць. Да, ёсць як бы грэблівае стаўленне такое, што вось яны там такія, сякія, а я ніколі, а я нармальна. Ну, это вызначае... Але няма, напэўна, такога, як у мужчын, што вось там я побач з ім не сяджу. То есть гэтага няма. Там і сяджу побач, і гарбату п'ю, і ўсё астатняе. Это ёсць. Окей, то бок гісторыя пра там, не ведаю, гвалт над сваімі дзецьмі, што у мужчын аўтаматычна вызначае там нізкі статус, у жанчын ты можаш проста сядзець з ёй там у сталовай побач, так? У жанчын гэтага няма, я не назірала такога. Самае жудаснае злачынства, якое вы сустрэлі, пакуль вось ездзілі па пенітэнцыярнай сістэме Рэспублікі Беларусь? Я не разрознівала гэтых жанчын па тых злачынствах, пад якімі яны сядзелі, бо па-першае, ведаючы, так бы мовіць... Маргінес, яким, на твою думку, має бути місто по розмірах, населенню і так далі? Назви приклад міст, що тобі подобаються. Ну, в основному, мені подобаються маленькі мястэчкі. Тобто, калі ми мястэчкі лічым гарадамі, містамі, то я не маю нічога супраць мястэчак. То бок у ім павінны жыць, ну, не больш 20 тысяч чалавек пажадана. Я гэта так бачу. То бок, каб там ідэальны горад, сапраўды, або, скажем так, населены пункт ідэальны, гэта пункт, у якім жыве максімум, ну, скажем, окей, некалькі дзесяткаў тысяч чалавек, скажем так, тому что, ну, по-рознаму можа быць, і часта нават гарады з вялікай колькасцю насельніцтва адчуваюцца менш населенымі, просто таму, што там плошча, скажем, больш, чым некаторыя гарады, у якіх на маленькай нейкай тэрыторыі сканцэнтравана таксама невялічкая колькасць людзей, але просто, ну, гэта пытанне шчыльнасці заселення. Карацей, скажем, гэта максімум некалькі дзесяткаў тысяч чалавек, каб там былі нейкія установы адукацыйныя, каб там была магчымасць працы, і у тым ліку працы дыстанцыйнай, каб людзі маглі проста, ну, каб людзі маглі там, умоўна кажучы, заставацца, калі яны
маюць амбіцыі, скажем, не проста градкі палоць, а яшчэ і атрымаць адукацыю, працаваць у якіх-небудзь высокатэхналагічных прадпрыемствах, галінах, то цудоўна было б мець такія магчымасці ў маленькім мястэчку, вось з той самай дыстанцыйнай працай. Карацей кажучы, спалучэнне прыроды з тэхналогіямі, то бок блізкасць да прыроды з выкарыстаннем сучасных тэхналогіяў, пры тым, што кожны чалавек мае сваю зямлю. Гэта неверагодна важна, то бок такое маленькае мястэчка, калі яно складаецца проста з хрушчу, з панелек так званых, то гэта будзе мала чым адрознівацца ад гораду, ну хіба што маштабамі, ну ад такога сярэднестатыстычнага гораду у горшым сэнсе гэтага слова. Але калі прынамсі большасць насельніцтва валодае сваёй уласнай зямлёй, гэта неверагодна змяняе проста стаўленне людзей да гэтага самага населенага пункту. Яны яго ўспрымаюць як сваю прыватную ўласнасць і адпаведна нашмат здаравей да яго ставяцца, нашмат больш дбаюць аб тым, каб, напрыклад, перадаць гэтую зямлю сваім дзецям, або, напрыклад, каб бараніць гэтую зямлю ад знешніх уварвальнікаў, ад знешніх агрэсараў. Гэта тое, што для мяне вызначае якасць мястэчка, колькасць людзей, якія валодаюць уласнай зямлёй і ўзровень тэхналагічнай, у тым ліку арганізацыі. Узровень разнастайнасці інвестыцыяў, які можа зрабіць такі жыхар падобнага гораду. То бок можна інвеставаць у адукацыю, можна інвеставаць у нерухомасць, можна інвеставаць у зямлю, у высокія тэхналогіі, то бок за спалучэнне самых здаровых і эфектыўных практыкаў сучасных. Вялікія сем'і, свая зямля, невялікая колькасць людзей, каб людзі маглі ведаць проста адно аднога, будаваць лякальныя супольнасці. Так, ты все по трупу скучаешь по Мікіце? Які труп? Які Мікіта маецца на ўвазе? Ты про Літвіна, які давно ўжо памёр? Ну я сумую, што пиздец. У Польшчы мне больш за ўсё спадабаўся горад Казіміж-Дольны. Там жыве, здаецца, некалькі тысяч чалавек. Там вельмі прыгожа. Калі пытанне пра прыроду, то бок які павінен быць ландшафт гораду, то гэта безумоўна густоўшчына. Мне самыя розныя ландшафты падабаюцца, калі яны такога умеранага клімату. Гэта могуць быць лясы, азёры, палі. Хаця палі, калі там занадта ветрана, мне не вельмі падабаецца. Чыста голыя палі. Але калі ёсць лясок, калі ёсць возера, калі ёсць нейкая узгорыстая мясцовасць, то я нічога супраць не маю. Звычайна гарады, яны ўсё ж такі вось менавіта хуёвыя з пункту гледжання свайго унутранага зместу, а не таго, якая прырода яго атачае. Таму пытанне прыроды, пытанне рэльефу, ландшафту — гэта не самае важнае пытанне, якое варта сабе задаць пры выбары месца для пражывання. Про Мелкозёрова. Да не, просто замовили, глядим. В місто, де живе 20к, мало хто буде інвестувати, а якщо буде, то це спричинить ріст населення. Залежить, калі там ёсць універсітэт у гэтым невялічкім мястэчку, калі ёсць высокатэхналагічнае вырабніцтва чагосьці. Вось, і наконт таго, што там будзе насельніцтва павышацца, то гэта пытанне незалежнасці, ведаеш, гэта пытанне мясцовага самакіравання. Я лічу, што жыхары любога гораду маюць права
просто сцену вакол сябе пабудаваць і не пускаць абсалютна нікога ўнутр і падвышаць сваё насельніцтва выключна з дапамогай унутраных рэсурсаў і перыядычнай міграцыі найлепшых кадраў з тых самых гарадоў. Чаму бы не? Мелкозеров умер после моего комментария под его постом через час. Я написал, что у него фамилия не белоруса. Рада за тебя. Так, ну дык ён і не беларус. Так, мы ўсе, ведаеце, думалі, што Мікіта чыстакроўны бульбік, а вось яно як аказалася. Вось яно што. А вось яно як. Узровень фабрыкацыі ввогуле крымінальных справаў, не толькі ў адрозненні да палітзняволеных, і што там напісана, з гэтым трэба ставіцца, з дыстансам трэба ставіцца да тых крымінальных справ, пад якімі жанчынамі знаходзяцца ў гэтых месцах. Таму для мяне яны былі ўсе нешчасныя жанчыны. Забойцы, ну, большасць забойцаў гэта тыя жанчыны, якія цярпелі хатніх здзек, гвалт, якіх там збівалі 10-20 год, і якія ў пэўны момант проста не вытрымалі, схапіліся за нож. Ось. Як іх разглядаць, як забойцаў ці як ахвяраў? Таксама вялікае пытанне. Таму ў мяне не было такого разрознення, што ты вось такая, а я там, значит, белая, чыстая, пушыстая. Вось. У мяне не было такого разрознення для жанчын. То бок, калі жанчына пагаджаецца на саюз з мужчынай і потым дзесяцігоддзямі церпіць ад яго здзекі, то гэта віна, безумоўна, мужчыны. І гэта так працуе. Усім жа вядома, што ва ўсіх стасунках мужчына абірае жанчыну, вось асабліва ў саўку ў сучаснай Беларусі. Гэта адбываецца менавіта так. Гэта ж не так працуе, што жанчына заўсёды прымае канчатковае рашэнне аб тым, будзе яна удзельнічаць у тым ці іншым саюзе сексуальнага характару ці не. Ну, калі мы абмінаем пытанне гвалту, а гэта відавочна не пытанне гвалту, таму што жанчына жыла з гэтым мужиком дзесяцігоддзе, блядь. Гэта ніяк не цягне на гвалт. Вось. Тому, ну, трэба думаць перад тым, як заключаць такія саюзы, таму што рашэнне канчатковае будзе за табой, і любы суд устане на твой бок. Лічыць такіх жанчынаў ахвярамі гэта нізкі цывілізацыйны ўзровень проста. Слухайце, я не ведаю, я напіўся гарбаты, цяпер буду бегаць ссаць. Чакайце, зараз прыйду.
Так, у чате пишут. Мелкозеров фамилия шляхты. Так, татарской шляхты. Мне не нравится, что лидеры оппозиции Белоруссии с фамилиями украинцев и русских и единицы с фамилиями белорусскими. Латушка, Лебедька, Цыпкало, Бабарика, Матолька, Лойка, Дейкала. Блядь, это рофельное прозвище, это сапраўдны человек. Слюнькин, Мелкозеров. Ты забыл додать рогатка, але слухай, гэта і ёсць тая самая старая мультикультурная литевая. Чаго ты яшчэ хочаш? Похоже на след Москвы. Нихуя себе, вот это ты новатор черговый. В Беларуси в правительстве то же самое. Лукашенко, Головченко, Сергеенко, Кубраков, Караев. Тоже белорусовощи. Белорусовощи нет. Ну, слухай. Мабыць, гэта і плюс тое, што няма ніякіх беларусовощі у нашым дзяржаўным апараце. Ніхуя сабе, а мы не ведалі. Сапраўды. Добрый вечер. Щось дивитесь? Ну вось глядзім відэа па нулявой чарзе за бясплатна. Просто займаемся самапакараннем таким массовым на прамой трансляцыі. Полушка, четвертушка. Так, вядомыя беларускія палітыкі эпохі адраджэння. Для мяне яны все былі несчастныя беларусы, беларускі, якія апынуліся ў гэтых месцах, у тым ліку, і не толькі таму, што яны там дрэнныя, напрыклад, але шмат у чым дзякуючы той сітуацыі, якой апынулася Беларусі, знаходзіцца ўжо 30 год. Бо калі б не было Лукашэнкі, у іх мог бы скласться зусім іншы лёс. Вось і гэта ў мяне было такое разуменне. Таму я да ўсіх ставілася роўна, я не выдзяляла кагосьці. Мы проиграли? Не. Чаму? Таму што ёсць людзі. Мы не проиграли тому, что в 2020 году люди вышли без зброі. Они вышли с кветками. Вы за то, как бы... Бок мы проиграем, калі людей не застанецца ў прынцыпе. Вось гэта у нас высокія, конечно, крытэрыі. Я тебе колись бачив на транслітерації маргінала, здається. Трансляції. Ну так, я был маргінала однойче на стриме. Это было год тому. Уже давненько. Мені один білорус доводив, що Лукашенко насправді милосердний, бо не пішов війною на Україну. Гэтым беларусам быў гэты каточак, як яго прозвішча-то забыў. Гэтым беларусам быў каточак Штефанаў, віцебскі наш, слоняры. Дякую, батька. Зато политзаключенных с фамилиями белорусов пруд пруди. Я не ведаю, табе, мабыць, мало год, калі што ў Беларусі трывае геноцид беларускага карэннага насельніцтва, геноцид беларускага народу. Той факт, што у нас у кіраўніцтве няма беларусаў ніякіх, адны маскалі, блядь, і наваросы, маларосы, якія мала раслі. Ці той факт, што ў нас у турмах, блядь, усе шчырыя беларусы засталіся, што ў нас гінуць там такія людзі, як Алесь Пушкін, гэта, ну, тыпу, блядь, не навіна ніхуя. Гэта, ну, база, так, сапраўды ў Беларусі адбываецца геноцид беларусаў, таму што Беларусь гэта спецыяльны канцлягер, які быў створаны для забіцця беларусаў, для вынішчэння гэтага народу, не тое, што там нацыі. Ты, калі не ведаў, у радзільных дамах у Беларусі, калі ты нараджаеш больш за 3 там, ці 4 дзіцяці, табе прапануюць прямо там на месцы зрабіць стэрылізацыю, таму што ты нібыта вось занадта шмат панараджала. То бок жанчынам у радзільных дамах прапануюць стэрылізацыю.
І гэта я чуў і ад маіх знаёмых, і па тэлебачанні пра гэта была свайго часу праграма. Гэта не нешта такое, што я прыдумаў, гэта сапраўды. Ну, мабыць, не тое, каб у масавай такой скале адбываецца, але прынамсі, я ведаю шмат выпадкаў, калі жанчынам у радзільных дамах у Беларусі прапаноўвалі зрабіць стэрылізацыю. Занадта шмат беларусаў вы прадукуеце там у сваёй РБшышцы. Ты, блядь, не понимаешь, что в оппозиции Беларуси нет белорусских фамилий. Блядь, а што сведчыць аб тым, што я гэтага не разумею? Чал, ты прыйшоў упершыню на мой стрым, пачынаеш выёбвацца, нібыта я не разумею нейкіх элементарных рэчаў, блядь, што апазіцыя Беларусі гэта тыпу не апазіцыя ніхуя, і што яна не Беларусі, і што яны не беларусы. Ты, блядь, мозги включай, почему нет фамилий? Блядь, я тебя забаню. Ты пиздец наглый уебан. Пайшоў пизду, блядь. Прыходзіць нейкі школьнік, блядь, пачынае мяне жыццю вучыць, агучваючы просто неверагодна элементарныя нейкія ісціны і думаючы, што ён адкрывае мне вочы на тое, што большасць апазіцыі гэта нейкія, блядь, глэкі, якія ніякага дачынення да РБ не маюць. Русня. Да тут не толькі русня, тут русня, ныццё, тут просто увесь коктейль чалавек вырашыў сабраць і ў чарговы раз пацвердзіць, што людзей, якія пішуць па-расейску ў чаце, трэба проста адразу з парогу баніць і не чакаць, пакуль яны самі сябе абасруць. Мы беларусы. Да гэта ебларусня, блядь, ёбаная. Хамская, нахуй. Якая прыходзіць на чужыя трансляцыі, як да сябе дадому, нават абутак не зняўшы. І адразу задніцу ў экран тычыць, блядь. Гаўном пачынае абмазвацца. І рабіць выгляд, быццам бы гэта ахуенныя тэйкі ў дыскусіі, якія ніхто не разумее. Просто ахуець. Я думав эвтаназію, так. Са зброі? Вы ведаеце, я за 100%. Ну, так. каб было беларускае войска. Калі б гэта быў Палішук, там мы б маглі заўважыць у мове якую-небудзь хуйню, тыпу ён бы казаў замест беларус, там, крывіч, ці замест не ведаю, можна, казаў бы льга. Такія нейкія моўныя асаблівасці аўтычныя павінныя быць, каб сцвердзіць пра чалавека, што ён Палішук. А так пакуль што мала доказаў. А вось тое, што ён які-небудзь гомелец, я гатовы паверыць. Беларускае войска, якое атрымала ўжо баявы досвед. Ісці з кветкамі супраць вар'ятаў, у якіх узброены проста да зубоў. Ну, мне здаецца, гэта не тая тактыка. Гэта тактыка, яна не дае тых мэтаў, якія мы ставім перад сабою. Тут пытанне зноў жа, як будзе вызваленая Беларусь. Там, ці ўзброеным шляхам, ці гэта будзе нейкі просто, ну, там, крах Расіі, адпаведна, крах вось гэтага марыянеткавага рэжыму. Тут розныя пытанні, але ідэя Беларусі, яна ўжо ёсць. Яна ёсць у нашых сэрцах. Просто дзяржава Беларусь зараз у нашых сэрцах. Тая Беларусь, якую мы хочам пабудаваць, аб якой мы марым, яна трошкі ў кожнага свая, але безумоўна, што гэта Беларусь без гэтай хлусні, без гэтага прымусу. Ну, это нормальна. Але для таго, каб нам гэтую Беларусь пабудаваць, спачатку трэба вынішчыць усё насельніцтва. З аднаго боку, з боку Лукашэнкі, блядь, у турмах, а з другога боку, з боку там заходніх дзяржаваў, іхніх санкцый. Ось гэта ахуйцельна. Так, то бок спачатку мы вынішчым усіх беларусаў, а потым заселім на іхнія тэрыторыі палякаў. Вось глядзіце, адразу шчыльнасць насельніцтва спадае. Там амаль што ў 2 разы, можна сказаць. І зямля танная, і будуй не хачу, і гарады ўсе пустыя, можна засяляцца. Я лічу, гэта сапраўды добрая стратэгія. Пераможная стратэгія. Так, коли жовтий кут з десантною групою спецназу захопить Мінськ? І там можна просто ягоную маму запустіць з задніцы, каб яна села на палац Рэспублікі, і ўсё
все было б зроблена аўтаматычна. Скажем так. Окей, вы калі выйшлі на перрон, это мне падаецца, што ў вашым выкананні это самае цяжкае відэа, таму што бачна ваш стан вот, такі на электрызоўны, на перроне віленскага вакзала вы сказалі «Жыве Беларусь». Чаму першая ваша фраза? Чаму менавіта так? Таму што нарэшце я вярнулася да беларусаў, у той асяродак, да тых людзей, я ўбачыла гэтых людзей, гэтыя сцягі, гэтую пагоню, я просто уяўляла все гэта, што я праз гэта прайду, і гэта так будзе. Будзе такая сустрэча там. Яна не была візуальна, так уяўляеш, што калі я выйду, гэта ўсё будзе. Пасля... Як думаеш, забойства людзей уплывае станоўча на ўзрост унутранага валавага прадукту на душу насельніцтва? Ну, калі гэта расійскае насельніцтва на тэрыторыі Беларусі, то 100%. 4 гадоў... І мы выстаялі, мы не зламаліся, мы вось ёсць, мы ёсць. Пасля 4 гадоў катаванню. Я не казаў, што гэта добра, але... Ну, і яно вельмі падобна. Чыстая матэматыка, ведаеце. На то, як вас спрабавалі проста знішчыць. Вы лічыце, што Беларусь жыве? Канешне. Чаму? Таму што, яшчэ раз паўтараю, што ёсць Таму што засталося 2 беларуса яшчэ. Яшчэ перамога не наступіла. Людзі, якія гатовы ісці за Беларусь, якія гатовы аддаваць ці укладаць у гэтыя сродкі, якія гатовы... Это не ходзіць толькі о грошы. Гатовы ахвяраваць сабою дзеля Беларусі. Для мяне гэта паказчык, што Беларусь жыве. З вашего суда. У меня тэкст был па-расейску, я яго знайшоў. Насамрэч, гэта... Я ўжо неаднаразова выказваўся, але гэта... Вось... лад мыслення, які проста знішчае беларусаў ва ўсіх сэнсах. Людзі не могуць супакоіцца, людзі жывуць у 20-м годзе, у іх вось яшчэ трохі пачакаць, яшчэ трохі даціснуць, і ўжо вось зараз мы вернемся ў Беларусь і будзем там будаваць сваю краіну мары. Нікому ў галаву нават не прыходзіць такая думка, што магчыма, людзі, якія зараз выехалі з Беларусі, яны знаходзяцца ў ролі тых беларусаў, якія выехалі за мяжу яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя, скажем, той палітычнай эміграцыі. Людзей, якія збягалі ад рэпрэсіяў з боку Савецкага Саюзу, з боку бальшавікоў. Людзям не прыходзіць у галаву, што гэта можа працягнуцца яшчэ да, скажем, пачатку наступнага стагоддзя. Што сучасныя мігранты, палітычныя, эканамічныя, а эканамічныя мігранты гэта таксама у некаторым сэнсе палітычныя, таму што ўсё палягае проста на палітычным пытанні, вырашэнне якога не дае развязацца пытанню эканамічнаму. Як бы там хто не здымаў санкцыі, безумоўна, у Беларусі ніякага эканамічнага цуда не адбудзецца, таму што любое эканамічнае цуда патрабуе высокіх інвестыцыяў, а ніхто не будзе ўкладацца грашыма ў рэспубліку, якая пастаянна адмаўляецца выконваць нават тыя законы, якія сама сабе напісала. Ну, власна кажучы, гэта і не рэспубліка ніякая. Максімальная нестабільнасць, якая звязаная з высокай роляй дзяржавы ў грамадстве. Зноў ж такі, я паўтаруся, банальная праўда, банальная ісціна заключаецца ў тым, што стабільнасць узнікае не ў грамадствах з высокай роляй дзяржавы, з высокай долей дзяржавы ў эканоміцы, з высокай там долей дзяржаўных рэгуляцыяў, а наадварот, там, дзе гэтых самых рэгуляцыяў і долей дзяржавы няма. Таму што найвялікшую нестабільнасць для бізнесаў уводзіць на рынок менавіта пастаяннае прыняццё з боку дзяржавы новых і новых законаў, якіх-небудзь новых тарыфных планаў ахуіцельных, новых паслабленняў, як быццам бы гэта сапраўды камусьці спрашчае жыццё, а не дадае новай бюракратыі, што табе, каб атрымаць нейкую зніжку, нейкае паляпшэнне свайго бізнесу, паслабленне проста вымаганняў, скажам, ад рознага кшталту праверак, табе прыходзіцца яшчэ чытаць 10 тамоў усялякіх дакументаў, якія гэта рэгулююць. Гэта ўсё насамрэч трэба скасаваць у пізду, каб рынок мог сам сябе рэгуляваць. І гэта падбывалася нашмат стабільней, нашмат павольней, насамрэч, чым гэта адбываецца зараз.
Ну, тыповы прыклад гэта, вось, скажем, цэнаўтварэнне. Як працуе цэнаўтварэнне, просто, ну, адбываецца пэўны кампраміс паміж людзьмі, якія хочуць купіць прадукт, і людзьмі, якія хочуць яго прадаць. Калі дзяржава умешваецца ў гэты працэс і хоча, напрыклад, затрымаць цэны, як гэта неаднаразова адбывалася ў Беларусі, з цэнай на прадукты, з цэнай на лекі, з цэнамі на лекі, з курсам даляру, то некаторы час гэта сапраўды ўдаецца, але пасля гэтага адбываецца рэзкае падвышэнне цэнаў, рэзкае падвышэнне курсаў, просто таму, што бясконца гэтым займацца немагчыма. Немагчыма бясконца займацца нерэнтабельнай дзейнасцю. Рана ці позна хтосьці за гэта будзе вымушаны заплаціць. І ў выпадку з Беларусю гэта або самі грамадзяне, якія будуць плаціць больш проста трошкі пазней, або крэдыт зражкі, за які заплоцяць грамадзяне Расіі. Вось. Там у выпадку з Польшчай гэта падобная дынаміка назіраецца з еўразвязам, хаця зноў ж такі, калі хтосьці прыводзіць у прыклад, дакладней, калі хтосьці прыводзіць такі аргумент, што Польшча паспяховая эканамічна выключна за кошт датацыяў з еўразвязу, то адразу хочацца нагадаць, што Польшча далёка не адзіная краіна, якая атрымлівае датацыі з Нямецчыны якой-небудзь ці Францыі, скажем, якая-небудзь Грэцыя, таксама датацыйная рэспубліка, але просто параўнайце эканоміку Грэцыі з эканомікай Польшчы і папусціцеся, блядь. Датацыі гэта яшчэ не ўсё. То бок, просто закідаць краіну грашыма недастаткова для вырашэння яе ўнутраных сістэмных праблемаў. Дык вось, я вёў гаворку пра што я вёў гаворку-то з самага пачатку? Пра беларусаў, якія не разумеюць, што гэтая сітуацыя сённяшняя, яна цалкам магчыма працягнецца яшчэ 100 год. Так жа сама, як людзям, скажем, вось палітыкам з рады БНР прыйшлося перадаваць свае пасады ў новыя і новыя пакаленні, пакуль не наступілі 90-е, і нават тады ў 90-е рада БНР не здолела скласці сваіх паўнамоцтваў, таму што да ўлады прыйшоў Лукашенко. Адкуль мы ведаем, што не адбудзецца таго ж самага, што Беларусь у сучасным стане праіснуе яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў з Лукашэнкай ва ўладзе, а потым адбудзецца кароткі перыяд свабоды, кароткі перыяд магчымасцяў, які мы зноў праябем. Пры гэтым мы проста складзем велізарнейшыя ахвяры. Мы запоўнім турмы людзьмі высокага ўзроўню, высокай культуры, высокага субстрату біялагічнага, такіх, зноў забыў гэтае слово, пасіянарных, людзей пасіянарных. Мы змарнуем увесь патэнцыял нашага народу на тое, каб проста закідваць целамі нашага ворага. Гэта тая самая саўковая стратэгія, якая не лічыцца абсалютна з жыццямі людзей, з тым, што жыццё чалавека мае нейкую каштоўнасць, што чалавек пры жыцці ён можа не толькі змагацца бясконца з ветранымі мельніцамі, з ветранымі млынамі гэтымі, а яшчэ штосьці збудаваць. Пабудаваць сям'ю, збудаваць бізнес, нейкі праект, купіць зямлю, апрацаваць гэтую зямлю, зрабіць гэтую зямлю прыгожай, упрыгожыць яе проста фактам свайго знаходжання на гэтай зямлі. Людзям у галаву не прыходзіць, што можна зарабляць грошы, што можна інвеставаць у Беларусь, можна інвеставаць у беларусаў, у беларускую культуру, у беларускую медыйку, у беларускія рэлігійныя супольнасці, у беларускае выдаўніцтва. Усё, што можа быць звязана з Беларусю, у беларускую адукацыю можна інвеставаць. Проста калі ты навучышся зарабляць грошы. Не. Замест гэтага нам прапануецца бясконцае змагарства, бясконцае
Вось як у Статкевіча, блядь. Статкевіч нядаўна абвінаваціў беларускую апазіцыю ў тым, што ў яе няма стратэгіі на пратэст. То бок у чалавека просто ўжо інсульт, блядь, адбыўся, магчыма, і не адзін. Ён усё роўна трымаецца гэтай ебанутай ідэі аб тым, што дастаткова людзей вывесці на плошчу, каб нам удалося змясціць рэжым, каб удалося пабудаваць новую ўладу. Далей іхнія проста стратэгічнае мысленне не заходзіць. Гэта людзі, якія не здольныя для стварэння. І гэта людзі, якія запаланілі проста ўвесь апазіцыйны наш дыскурс, якія не ўмеюць ствараць, якія ўмеюць толькі бурыць і выказваць сваё незадавальненне. А я хачу будаваць, я хачу ствараць, я хачу зарабляць грошы, я хачу атрымліваць адукацыю, я хачу развівацца ў навуковай галіне, я хачу развівацца ў галіне медыа, я хачу рабіцца вялікім і моцным, пакуль вы будзеце гнісці, блядь, у сваіх турмах у вашай ёбанай, абоссанай і абосранай Беларусе, якая ў такім стане праіснуе яшчэ 100 год, потым накладзе вялікую кіпу гаўна, калі людзі прагаласуюць, вялікую купу гаўна на вашу галаву, калі людзі прагаласуюць за новага Лукашэнку, і вы будзеце далей проста смактаць хуй, і вы будзеце смактаць хуй, і вашыя дзеці будуць смактаць хуй, і вашыя ўнукі будуць смактаць хуй, і праўнукі вашыя, што характэрна, будуць смактаць хуй, прычмокваць і казаць, як ім смачна, і разам з тым ісці на мітынгі, казаць аб тым, якія яны ахуительныя патрыёты, што вось-вось зараз будзе перамога, новая вольная Беларусь будучыні. Трэба толькі выйсці пастаяць з плакатам, трэба толькі выйсці і выказаць дзяржаве сваю незадаволенасць. А потым іх усіх проста зноў заграбуць у турмы. І зноў іх там знішчыць. І знішчыць, прычым не толькі чыста фізычна, знішчыць іх псіхічна, знішчыць іхнюю магчымасць будаваць кантакты, знішчыць іхнюю магчымасць ствараць сем'і, таму што гэта акурат перыяд, у які яны найбольш здольныя для стварэння сям'і і нараджэння дзяцей. Гэтага ўсяго не будзе. Проста ў наступным пакаленні мы будзем мець усё менш і менш беларусаў. Гэта нікога не цікавіць. Людзей цікавіць толькі іхняя, блядь, барацьба нахуй. Вуснамі з хуём Лукашэнкі. З хуём Лукашэнкі, выбачаюся. І на гэтым пабудаваны ўвесь апазіцыйны дыскурс. Усе санкцыі, усе гэтыя, блядь, змаганні ў эміграцыі, правядзенне мітынгаў і інфармацыйная палітыка. Ніхто ж не праводзіць інфармацыйную палітыку, ніхто не прасоўвае ідэі ў беларускіх медыа, як беларусам за мяжой самаарганізавацца і не дазволіць памерці проста самім сябе. Як сябе захаваць? Ну ніхто гэтым не займаецца. Блядь, 90% так званых палітычных экспертаў прыходзяць на Еўрараду або на Белсат, каб распавесці, што, блядь, вось-вось Лукашенко здасць уладу ў рукі Латушкі, Ціханаўскай і Вячоркі. А калі гэта не адбудзецца, мы далей будзем ебошыць гэтых, сука, блядь, ёбаных беларусаў, каб яны здохлі ў пізду. Усе гэтыя зборы грошай для палітзняволеных. Нахуя, блядь? Нахуя? Вы збярэце грошы для палітзняволеных, але гэтым палітзняволеным няма куды падацца далей. Вы можаце бясконца завальваць іх грашыма. Тое, чаго патрабуюць палітзняволеныя ў першую чаргу, гэта нейкія адукацыйныя пляцоўкі, гэта пляцоўкі, якая зможа ім знайсці працу, якая зможа забяспечыць ім новае жыццё, убудаваць іх у нейкі існуючы беларускі арганізм, вось гэты арганізм дыаспары. А гэтага арганізму не існуе ніякага, блядь. Ну, акрамя што на ўзроўню нізавой арганізацыі. І ўсе грошы яны сыходзяць на медыа, блядь, на палітзняволеных, сука, ёпта. Яны сыходзяць на барацьбу, на тое, каб палітыкі сустракаліся з іншымі палітыкамі. Палітыкі двухкосці нашыя, апазіцыйныя, сярод якіх, як мне падказваюць у чаце, няма ніводнага беларуса. І гэта сапраўды часта кейс. Усе ініцыятывы так ці іначай накіраваныя на хуткую перамогу, на нейкі бліцкрыг, блядь, ёбаны, якога не будзе проста. Сучасныя апазіцыйныя палітыкі, яны памруць у замежжа. Скрыньце, так бы мовіць. Проста, блядь, скрыньце. Або прыедуць у Беларусь паміраць.
Таму што яны на нічога больш не здольныя. Толькі жыць падціраючы беларусам, а потым здохнуць, блядь, як скаціна. У чарговы раз, як я ўжо сказаў, паўтаруся, беларуская апазіцыя, так званая, паказвае, што ментальна на ўзроўні каштоўнасцяў яна нічым не адрозніваецца ад неабальшавіцкай улады Лукашэнкі. Таму што ўлада Лукашэнкі не разумее каштоўнасць чалавечага жыцця, чалавечага рэсурсу, што так званая апазіцыя, усім проста похуй, усім насраць. Таму што ў той момант, калі малады чалавек хоча жыць, задачай апазіцыі з'яўляецца зацягнуць гэтага чалавека ў бессэнсоўную барацьбу, якая не дасць аніякіх вынікаў, акрамя таго, што яму зламаюць жыццё. І такім чынам прывабіць да сябе ўвагу, да сябе да апазіцыі, каб можна было атрымаць якія-небудзь грошы, датацыі з еўразвязу або з Амерыкі. Вось задача ўсёй апазіцыі. Генацыд беларускага насельніцтва. У гэтым пагаджаюцца, як бы абодва бакі, гэта як ключ і замок мадэль, ведаеце? Ключ-замок. Вось ключ у выглядзе пеніса дзяржавы цудоўна проста, абсалютна дакладна спалучаецца з замком у выглядзе задніцы беларускай апазіцыі. Вось так. І яны проста ў нейкім экстазе сыходзяцца, анальны аргазм неверагоднага маштабу. 30 год адна і тая ж хуйня. Кожная электаральная кампанія скончваецца гэтым. Маладыя людзі вымушаныя ламаць сабе жыццё, страціць любую магчымасць будаваць нешта на гэтай зямлі або ў замежжы. Я хутчэй выступаю за тое, каб будаваць нешта ў замежжы, таму што у самой краіне это трошкі па-іншаму працуе. Там, калі ты спрабуеш нешта збудаваць, табе адразу дзяржава проста падцірае, ўсё разбурыць. Я з гэтым неаднаразова сутыкаўся, калі, напрыклад, шукаў сабе працу. Калі кожная твоя спроба знайсці працу або нейкае такое валанцёрства, ведаеце, каб у лабе недзе папрацаваць. Кожны раз яна спатыкаецца або з тым, што зачыняюцца цэлыя інстытуты і навуковыя кірункі, таму што проста ўсім похуй на іх. Дзяржава не развівае навуку, дзяржава не тое, што не развівае навуку, а стварае спецыяльныя ўмовы для навукі, каб яна здохла нахуй у пізду. Там я назіраў за тым, як цэлыя лабараторыі і нават цэлыя інстытуты былі проста проданыя для прыватных усялякіх фірмаў. То бок ёсць які-небудзь інстытут фізікі ў Менску, Нацыянальнай акадэміі навук. Калі я не блытаю, калі там, мабыць, гэта ядзернай фізікі было ці нешта такое, там палова памяшканняў даўно аддадзеныя пад нейкія бізнесы, пад нейкія офісы. І такі інстытут, ён не адзін, іх дахуя. То бок мэтанакіравана ствараюцца такія ўмовы, каб проста навуковыя інстытуцыі ўсе зачыняліся. А навукоўцы самі або піздохалі працаваць у рашку, або займаліся чымсьці іншым, напрыклад, не ведаю, тым самым праславутым кодзінгам. А з іншага боку, ты калі шукаеш сабе працу, ты вось знайшоў сабе працу або які-небудзь стаж, потым апыняецца, што ў нас, блядь, поўнамаштабка, нам тут тэрмінова трэба знішчыць украінскі народ, таму пачакай, як бы, твой стаж, блядь, ідзе ў пізду. І твоя праца ідзе ў пізду, таму што санкцыі новыя накладзеныя на твою галіну дзейнасці, яны не дазваляюць цябе прыняць на працу. Вось, пасмакчы, блядь, проста нахуй. Опа, блядь, беларусік, о, блядь. Ідзі, блядь, там, не ведаю, пазбірай бурштын на палесе, адсмакчы якому-небудзь мясцоваму расейскаму турысту, не ведаю, чым вы там звычайна беларусы зарабляеце, кажа нам беларуская ўлада, і просто пінок пад зад, піздуй нахуй. А калі ты спрабуеш знайсці сябе у замежжы, просто да ўсіх тваіх сваякоў прыходзіць КДБ і цябе пачынае
цябе пачынае шантажаваць тым, што калі ты не вернешся, іх усіх ёбнуць в пізду і зламаюць ім жыццё. Вось так гэта працуе ў Беларуси. То бок, просто, ну, вось, як я і сказаў, апазіцыя і ўлада, яны сышліся ў экстазе наконт таго, як сапсаваць жыццё беларускаму народу. І ў гэтай сітуацыі адзінае, чым можа адказаць малады чалавек гэтым підарасам і хуесосам, гэта застацца жывым. Вось проста застаніцеся жывымі, з'язджайце тэрмінова за мяжу, таму што, ну, калі ў Беларусі у вас у прынцыпе няма ніякага выхаду, акрамя як смактаць хуй, таму што, ну, абсалютна 100% всяго, чым вы можете заняцца ў Беларусі, знаходзіцца пад кантролем дзяржавы. Вось, а ў замежжы амаль ніхуя не знаходзіцца пад кантролем апазіцыі так званай. Таму вы тут зможаце сябе знайсці. Просто сябе рэалізаваць і застацца ў жывых і нешта яшчэ збудаваць, нешта пасля сябе пакінуць для сваіх дзяцей, а не займацца бясконцым гэтым некраморферскім змаганнем вуснымі санкцыямі супраць рэжыму Лукашэнкі. Праз якое і вы памруце нахуй, і вашыя дзеці памруць, таму што хутчэй за ўсё не народзяцца. І культура памрэ, таму што калі вы бедныя хуесосы, стварыць добрыя прыклады культуры у вас хуй калі ў жыцці атрымаецца. Стварыць нейкія ўплывы ў замежных дзяржавах у вас хуй калі атрымаецца. Вы проста будзеце беднымі підарасамі, якія будуць усё жыццё стаяць з выцягнутай рукой, у якую будуць толькі сраць і сраць. Вось сраць і сраць вы стаіце, дайце, калі ласка, на прапітанне, добры дядзенька еўрапеец, дайце на прапітанне, добрая беларуская апазіцыя, мне няма чаго кушаць, дайце, калі ласка, я беларус, блядь, підарас, безграмотны, без навыкаў, без сацыяльных скілоў, з ахуительнай усходнееўрапейскай адукацыяй, я ніхуя не умею ў жыцці, я ніколі не зарабіў ніводнага рубля, дайце на прапітанне, а табе просто так у руку. Вось такую велізарную кучу, што ажно сцякае просто па руцэ, там з лакця капае, на твар табе нассалі яшчэ ў продажы сказалі. Вось, беларус атрымаў, а цяпер скажы дзякуй. І ты скажаш: дзякуй, пайду прагаласую за вас на выбарах у каардынацыйную раду у наступны раз. Так трымаць. Вось, калі ласка, трахніце мяне яшчэ ў ачко. Спадар латушка, трахніце мяне ў задніцу. Спадар дзядок, выебіце маю дачку. Просто, калі ласка, спадар дзядок, просто трахніце маю дачку ва ўсе дзірышкі яе маленькія. Просто я не магу без гэтага жыць без усвядомлення. Спадару Езуся, просто дай мне, калі ласка, магчымасць забіць сваіх дзяцей. Я так хачу іх расхуярыць, блядь. А потым амыцца крывёю сваіх бацькоў, сваіх дзяцей і, не ведаю, прыняць іслам. Што яшчэ застаецца? Мабыць, камусьці падасца, што гэта занадта эмацыйна і я гіпербалізую. Сустрэнемся з вамі тады праз некалькі дзесяткаў год, а хутчэй за ўсё гадоў праз 10, калі Лукашенко будзе ўсё яшчэ ва ўладзе, а ў турме будзе не адзін дзесятак людзей, якія удзячныя будуць сваім там знаходжаннем беларускай апазіцыі. Калі велізарная колькасць карупцыйных скандалаў, якія пакуль што яшчэ не выбухнулі, але абавязкова выбухнуць, калі апынецца, што велізарная колькасць грошай, якая ішла на падтрымку культурнай дзейнасці беларусаў, асела ў кішэнях так званай апазіцыі, і гэта ўжо будзе проста прызнаным фактам, і ніхто за гэта не панясе ніякай адказнасці. Сустрэнемся з вамі тады, паразмаўляем, я буду рады вас выслухаць. Вось.
Асабліва я буду рады выслухаць вас, чаму за гэтыя гады не была створаная сур'ёзная беларуская дыяспара. Вось. Чаму за гэтыя гады не з'явілася ніякага буйнога беларускага бізнеса за мяжой, які быў бы самастойны і мог бы лабіяваць свае інтарэсы. Чаму ўсё яшчэ за мяжой няма ніводнага гораду беларусаў? За мяжой каля мільёна беларусаў, а то і больш. Чаму няма ані ў воднай краіне замежжа у гораду беларусаў? Вось у Амерыцы ёсць не адзін такі горад палякаў, у якім жывуць адны палякі. Таму што свайго часу эміграцыя польская была настолькі зараджаная, настолькі матываваная і ў здаровым сэнсе самаарганізаваная, у тым ліку на аснове рэлігіі, што ім удалося закласці цэлыя гарады, якія цяпер з'яўляюцца прыкладам таго, як можа выглядаць польскае грамадства. Таму што гэта гарады пад юрысдыкцыяй ЗША. Яны у некаторым сэнсе больш польскія, чым польскія гарады ў сучаснай Польшчы. Чаму няма ніводнага беларускага гораду? Дзе яны? Куды пайшлі ўсе вашыя грошы? Ну, адказ мне пакажуць толькі колькасць падпісчыкаў на канале Еўрарадыё, на канале Белсат, на тэлеграм-канале Зеркала, на нашай Ніве. Пакажуць, колькі артыкулаў яны напісалі пра тое, дзе канкрэтна цяпер працуе Сергей Пятрухін. Вось без гэтай інфармацыі жыць было проста немагчыма, але яны зрабілі. Яны сапраўды прыклаліся моцна да таго, каб стварыць беларускую будучыню. Мне ўсё гэта пакажуць. А я, ведаеце, што я зраблю ў адказ? Я проста пердану, такім вадкім калам прямо ў вочы гэтым людзям, а яны скажуць мне дзякуй, таму што яны будуць счуханеныя да такой ступені, што яны сапраўды будуць успрымаць гэта як выраз проста нейкай велізарнай праўды, якая знізайшла да іх зверху, як яны і прывыклі, таму што яны і беларусы, саўковыя людзі. Так і будзе, так і будзе. Маргінальс, яке твоє ставлення до того факту, що росіяни переїжджають до Білорусі через блокування інтернету на РФ? Я думаю, что это охуительно. Так, не отбывалось, а отбывается. У нас фиксованные цены на частку продуктов, якія 100 гадоў Беларусі пизда праз 5-10. Инвестуйте ў майонезы, калі ласка. Но гэта правда. А вось наконт того, что Беларусі пизда праз 5-10, зусім не факт. Зусім не факт. У некаторым сэнсе я згодны з тым жа беларусіянай, які кажа, што рашцы попросту карысна трымаць умоўна незалежную Беларусь для таго, каб абыходзіць санкцыі. Гэта-то праўда. То бок Беларусь, яна сапраўды дазваляе ў значнай ступені зарабляць рашцы на асіметрычных санкцыях, на тых гандлёвых шляхах або інфармацыйных шляхах, якія яшчэ засталіся дзякуючы Беларусі. Таму ведаеш, тое, што Беларусі пізда праз 5-10 год, гэта такі антыкопіум. Ты спецыяльна рыхтуеш сябе да найгоршага сцэнару, каб потым не расчаравацца. Хаця, не магу сказаць, што гэта хуёвая стратэгія. Так, а можна я не буду смактаць, калі ласка? Не, нельга. У траўні будзе перамога, нельга смакчы і беларусік. Федэрацыя тэніса, дзякуй. У турме будзе ўвесь гэты час. Коротше, за Беларусь трэба жити, а не вмирати. Базанес. Так, за Беларусь трэба жыць. Дахуя было людзей у беларускай гісторыі, якія былі гатовыя памерці за Беларусь. Але не ведалі, нават калі б у іх атрымалася сапраўды атрымаць уладу ў рукі, што яны зрабілі б? Яны ж ніхуя не ўмеюць. Яны не ўмеюць жыць. Вось Статкевіч бы атрымаў уладу, што ён зрабіў бы з Беларусю? Якая ў яго ёсць ідэя? Як зрабіць Беларусь паспяховай краінай, заможнай, свабоднай? Да ніхуя, што яго няма. Якая ў яго палітычная праграма?
Ягоная палітычная праграма гэта плошча. Выключна разбуральніцкая дзейнасць, як і ў нашай улады. У Лукашэнкі была ідэя увайсці ў кабінет прэзідэнта, і ўсё. На гэтым трымаецца ўжо 30 год, блядь. Беларусь у задніцы. Эканамічны ўзровень застаўся на ўзроўні канца 20-го стагоддзя, на савецкім узроўні. Гэта проста не эканоміка, яна не прыносіць грошай. А ўсе людзі, якія прыносяць грошы ў РБ, паступова трапляюць у турму, або выязджаюць за мяжу, або выцясняюцца за мяжу. Зноў ж такі падтрымліваюцца выключна дзякуючы рашцы. Абсалютна, Беларусь гэта абсалютна нерэнтабельны праект. Статкевіч шляхта, дарэчы. Так. Важны аспект. Так, вы хутчэй за ўсё чуеце, як тут пішыць пауэрбанк, таму я яго дэзактывую. Гэта ў нас быў такі невялічкі сеанс цярпення. Толькі што. Давайте далей глядзець. Хули. Обвиняемая, есть ли вопросы? Вам не стыдно? Поинтересовалась Шаренда Панасюк у судьи. Скажите-ка, ласка, ці ім сорамна? Што мяне радуе сітуацыі, беларускай сітуацыі, тое, што Лукашенко, ён як магніт прыцягнуў, сканцэнтраваў, акумуляваў вакол сабе ўсіх негадзяев Беларусі, скажем так. Тому што не трэба шукаць, вы ведаеце месца, дзе яны знаходзяцца, так? Ён вакол сабе сканцэнтраваў усіх негадзяев. І, на жаль, гэтым негадзяем не сорамна. Окей. Ім можа быць страшна, але ім не сорамна. Вы не можете задаваць... Пакладзем яшчэ некалькі сотняў беларускіх жыццяў на тое, каб ім зрабілася сорамна. Вопросы к свидетелю. Правядзем палітычную дэманстрацыю. Вось спецыяльна перад вокнамі ў гэтых людзей будзем хадзіць з плакатамі «Пасаромцеся», каб ім стала сорамна. Вось, але гэты сорам ім бы не перашкодзіў пасадзіць усіх гэтых ебанатаў у турму. Вось. Гэта абавязкова трэба зрабіць. Абавязкова такую акцыю зладзіць. Прамога дзеяння. Вы задаете снова пытание. Вам не стыдно? Спросила Полина у свидетеля. Вопрос снимается. Совесть есть. Вот тут. Ці ёсць у іх сумленне? Ну, якое сумленне у іх можа быць, калі сумленне здадзена на склад у абмен там на форму, на берцы. Так, вось апынулася, што ў іх няма сумлення. І для таго, каб правесці гэты эксперымент, трэба было, каб 10% насельніцтва Беларусі нахуй з'ебалася з краіны. І пара тысяч чалавек апынулася за кратамі. Але, вы што, будзеце спрачацца з тым, што гэта сапраўды важная інфармацыя, што у чыноўнікаў Лукашэнкі няма сумлення? Вы што? Вам што, шкада гэтых людзей? Вам што, шкада было правесці гэты хрысціянскі эксперымент, як казаў Чалы? 2020 год. Вялікі хрысціянскі эксперымент. Мы спрабавалі змяніць уладу негвалтоўным чынам, асноўваючыся на хрысціянскіх каштоўнасцях. Так, ахуенна. 2000 людзей у турме. Некаторыя з іх уже не жывуць. Хрысціянскі эксперымент у тым сэнсе, што яны патрапілі да неба, да божанькі. А вось мільён беларусаў за мяжой. Ведаеце, эксперимент, а які эксперимент? Хрысціянскі, які канкрэтны эксперимент? Да хрысціянскі. Да ладно, подумаешь, эксперимент, не кажыце, што сапраўды вам зрабілася шкада. Гэта ж не мы вас захуярылі, гэта ж вас Лукашенко па турмах распіхаў, правильно? Правильно. А вось да яго і ідзіце плакацца. Окей. Вопрос снимается, говорит судья. Как в глаза родственникам будете смотреть? Як яны будут глядзець у вочы сваім родам? Яны думаюць, што яны будуць глядзець з гонарам у вочы сваіх сваякоў, бо яны забяспечылі сваім сваякам добрае, комфортнае жыццё. Правильно. У іх ёсць, канешне, такі страх, што гэта калісьці ўсё скончыцца. Але зноў жа, пад гэтым расійскім парасонам яны думаюць, што яны будуць вечна гэта. То есть у іх ёсць такая фраза, што Дурні. Лукашенко будет вечно.
Вы на суде зладзілі перформанс. Так. Лукашенко убывай, все мы ведаем, что мелася на увазе. Філасофскае пытанне, калі убудзе все ж таки ён? Гэта залежыць ад нас, ад беларусаў. Колькі мы яшчэ будзем гатовыя дохнуць, блядь, за ідэі шарэнды панасюк? Можа, напрыклад, ён фізічна можа ўбыць. Але справа не ў Лукашенка, справа ў гэтай сістэме. На яго месца Расія знойдзе кагосьці іншага. Так, справа ў тым, калі нам усё ж такі ўдасца паціснуць руку апошняму беларусу. Гэта праўда. Таму убываць трэба гэтую сістэму, гэтую залежнасць ад Расіі трэба ўбываць. Як у гэтай сітуацыі не апускаць рукі? Скажыце, калі ласка. Як нам убываць уплыў Расіі? Ці ёсць у вас нейкі рэцэпт? Ці ёсць у вас нейкі рэцэпт? Погодзіцеся, вы тупая пізда. Рэчы, што у вас какие-то вот, не ведаю, тэмпература іншая, настрой нейкі іншы, што вы з таким тэмпераментам, зараджанасцю максімальнай, што давайте далей ціснуць, давайте працаваць, і вы крышачку упіраецесь у гэтае даволі стомленае, ўжо даволі такое шэрае беларускае дэмакратычнае вось гэтае грамадства. Ну, яно, на жаль, заўжды такім было гэта. Да, похуй, ну стомленае, нахуй. Давайте іх ёбнем просто, усіх раз яны стаміліся ўжо. Які з іх толк? Ну, нічога новага для сябе вышыўшы праз гэты час. Давайте просто ўсіх стомленых беларусаў прывядзем на мяжу, каб яны сцапіліся вось так рукамі і пайшлі просто на мяжу з Беларусю, каб по іх стралялі. Ну яны ж і так ужо стаміліся, да похуй на іх, а і здохнуць пізду. Затое, якая карцінка будзе, колькі можна будзе яшчэ цудоўных грантаў напіліць. Не знайшла? Яна паніці спадарыня. Я думаю, яна абодва варыянты, просто гібрид. Вот. Але я ведаю, што ёсць людзі, з якімі можна працаваць. Ёсць каманда, тая ж каманда Еўрапейскай Беларусі. Тыя ж людзі, якія падтрымліваюць, трымаюцца жорсткай прынцыповай. Колькі беларускіх школаў за мяжой адкрыла Еўрапейская Беларусь, так званая? Ці можна колькасць гэтых школаў палічыць па пальцах адной рукі? Ці хопіць аднаго пальцу? Ці хопіць проста пенісу майго, блядь, вываленага на стол, каб палічыць? Ці нават гэтага будзе занадта? Вносінах да гэтага рэжыму. Я арыентуюся на гэтых людзей. Вы кажаце, што нічога новага. А чаму так адбываецца? Чаму адбываецца гэта вось кола 30 гадоў? Адно і тое ж, адно і тое ж, адно і тое ж. Ну, зноў жа, таму што беларусы вельмі працяглы доўгі час не мелі сваёй дзяржаўнасці. Зноў жа, таму што з Беларусі акупацыі, войны вымывалі ўсё жыццяздольнае, ўсё, што было здольна. Акупацыя, войны, бессэнсоўныя мітынгі, так? Так бы рухацца... Але ж гэта было даўно. У нас вот... Не, гэта адмоўная еўгеніка, яна, на жаль, вось гены людзей, так бы мовіць, з гнуткім хрыбтом. У большасці беларусаў зараз. Так. Як жа добра, што ўсе гэтыя гены людзей з нягнуткім хрыбтом мы зліквідавалі, дзякуючы ахуительным беларускім турмам. Ажно хочацца драчыць проста. І вось гэтыя падзеі, яны проста дастаць хуй і пачаць канчаць монітор. Тыя гены, з якімі нашы продкі хадзілі, ну, так бы мовіць, на Грунвальд і на Оршу. Гены тых ваяроў. Гены тых, хто спыніў германскае нашэсце з захаду ў сярэднявечча і нашэсце з усходу. Татара-мангольскае, там, расійскае яшчэ нейкае. Гены тых, якія стварылі ў свой час найбуйнейшую дзяржаву Европы. Вось гэтыя гены, яны патроху праяўляюцца ў беларусаў, так бы мовіць, яны прачынаюцца. То вы пра тое, што шокавая нейкая тэрапія? Так, шокавая тэрапія, і ведаеце, зразумела, што... Просто хуярыць трэба плёткай гэтых беларусаў па спінах. На, блядь, сука, о, блядь. Просто запрагаць іх у гэтую цележку і пачынаць хуярыць просто па спінах. Ведаеце, як гэтыя ваўкі на поўначы вязуць целегу з людзьмі, так жа трэба беларусаў запрагаць просто. О, блядь. На, сука, блядь. Блядь, нахуй, блядь. Помни, нахуй. Помни, блядь, про хібы твоих бацькоў, што галасавалі за Лукашенко. Ну і што мы прыводзілі яго да ўлады беспасрэдна? На, блядь, підарас. Сыдзе Лукашенко, і мы адразу не пабудуем нашу дзяржаву.
незалежную, там, дэмакратычную. Так, трэба будзе Гэты пачакаць працэс яшчэ, пакуль камунізм наступіць. расцягнецца яшчэ на дзесяткі годаў. Конечно, Пакуль не конечно. зменіцца Пакуль вы яшчэ наваруеце, блядь. свабодзе. То бок наперадзе. Трэба будзе, ведаеце, трэба будзе ў вольнай Беларусі будучыні пачакаць, пакуль новая адміністрацыя наваруе грошай. Калі ім гэта настапіздзіць, яны нарэшце прымуцца за будаванне новай краіны паспяховай. Цяжкая праца. Так. Нават у вольных умовах, калі мы асягнем. Гэта просто трэба ўсё разумець, што нічога адразу не будзе. Чаму вы захоўваеце веру беларусаў? Ну, бо я такая, як я ёсць. Таму што ёсць прыклады іншых народаў, якія дасягнулі. Нічым беларусы такім унікальным не такія ж самыя две рукі, две нагі. Вось чаму, калі змаглі палякі, калі беларускія змаглі патрыёты, яны літоўцы, такія. іншыя народы дасягнуць, чаму мы не можам дасягнуць? Трэба толькі працаваць над сабою. Трэба дысцыпліна унутраная, трэба самаахвярнасць, конечно. Трэба самаахвярнасць. Як же без яе? Што ваша ахвяра, неверагодна моцная ахвяра, не гарантуе нам ніякага поспеху. Мне кажуць, што калі мора складаецца з кропляў, то самаахвярнасць кожнага, яна ў рэшце рэшт, яна дасць вынік, калі колькасць перайдзе ў якасць. Нахуя, то бок Беларусь гэта просто кропля. Вы разумееце, наколькі гэта, блядь, нізкая гніда, наколькі гэта мразь, блядь. То бок вы, беларусы, вы просто кроплі ў вялікім акіяне. Вось да чаго зводзіцца ваша роля ў гісторыі. Вы просто кроплі, блядь, мачы у гэтым акіяне гаўна. І вам належыць толькі паміраць. Толькі паміраць. Толькі паміраць з калам у роце, блядь, з кучай гаўна на языку. Гэта вось ваш лёс. Беларусы не унікальны народ, не унікальны. Не, ну вы просто кроплі. Вось. Так. Блин, як жа хочацца здохнуць, блядь, просто, каб нічога пасля цябе не засталося, ані генаў, ані спадчыны культурнай, нічога, просто, ведаеце, чысты ліст. Гэта беларускі лёс. Бля, я не магу ўжо, якая ж яна тупая пізда. Яна не просто тупая, яна мразь, блядь. Яна нават сама не разумее, наколькі яна насамрэч ненавідзіць беларусаў, наколькі яна гатовая яшчэ ахвяраваць жыццямі беларусаў дзеля сваіх ружовых фантазіяў. Замест таго, каб спрабаваць пабудаваць нейкі здаровы беларускі арганізм у замежжы. Ідэальная карціна людзей па тыпу Шарэнды Панасюк заключаецца ў тым, што у бясконцым змаганні беларусаў з рэжымам Лукашэнкі не застанецца нічога. Не застанецца ніводнага чалавека, які быў бы здольны фізычна, чыста па сваім здароўі, у тым ліку псіхічным, прыехаць у Беларусь і зрабіць з яе хоць штосьці. Такое выжжанае поле. Гэта мара людзей па тыпу Шарэнды Панасюк. Нават у Лукашэнкі больш творчага патэнцыялу, чым у гэтай жанчыны. Нават у яго. Таму што ён кіруе краінай ўжо 30 год. Гэтыя людзі, яны не хочуць нічым кіраваць, нічога ствараць, нават крынжовага. Яны хочуць проста здохнуць, і каб вы здохлі разам з імі. Таму што гэта для іх такая экзістэнцыяльная романтыка. Ім падабаецца гэты вобраз барацьбітаў з сістэмай. А вы проста павінны здохнуць. І неважна колькі вас здохне. 1 чалавек, 2, 10, 20, 100, 1000. Калі здохне 5 мільёнаў беларусаў, вы думаеце, гэта кагосьці будзе цікавіць? Да ніхуя. Таму што вы проста кроплі. Ну, дапусцім, што ў акіяне знікне палова ягоных кропляў. Ці ад гэтага ён перастане быць акіянам? Да не. Гэта будзе акіян, проста меншы.
Я не ведаю, як гэта яшчэ можна каментаваць. Я не думаю, што гэта будзе дарэмна. Калі браць вось Канешне, як гэта ў прынцыпе можа быць дарэмна-то? Беларусь 91-го года. Галоўнае потым падвесці такую рысу пад канец, пад усе гэтыя вынікі. Вось у нас ёсць пэўная колькасць дзеянняў, пэўная вось наша колькасць бітваў, галоўнае далей, калі мы будзем мець нейкі вынік станоўча, сказаць, вось падвесці рысу і сказаць, абсалютна ўсе дзеянні, якія былі выкананыя да гэтага моманту, прычыніліся да пазітыўнага выніку. Абсалютна ўсе. Нават неўдалыя спробы змесці ўладу. Яны ўсе маюць дачыненне да пазітыўных вынікаў. Неважна, ці сапраўды гэта так. Не, просто мы падвядзем рысу і скажам. Вось глядзіце, польская салідарнасць змагалася дзесяцігоддзе, і ў выніку ў іх атрымалася. Але, допустим, там яшчэ раней можна сказаць, у іх там былі паўстанні 30-х год, 60-х год, там яшчэ напалеонаўскія паўстанні, потым у іх была міжваенная Польшча, потым там армія краёвая, салідарнасць. І паглядзіце, гэта ж усё спрычынілася да паўстання незалежнай польскай рэспублікі. А што калі не ўсё? Што калі некаторыя з гэтых момантаў былі неправільна зробленыя або не своечасова? Та не, да похуй, давайте будзем проста раскідвацца людзьмі як такім, ведаеце, другаснага роду матэрыялам. Просто, -1, -2, +1, +-2. Это поебать, блядь. Олесь Пушкин сдох, да похуй, блядь. Мелказёраў памёр у эміграцыі, да насраць, нахуй. Невядома, дарэчы, чаму яшчэ памёр, але ладно, не будзем гэтую тэму развіваць. Тарайкоўскага захуярылі. Да. Яго ж захуярылі для таго, каб паўстала новая Беларусь будучыня. Што можа быць лепей? Што можа быць лепей, чым памерці за добрую ідэю? Што можа быць лепей? Што? Я не ведаю. Яна адбылася таму, што была Беларусь 18-го года. Ці была Беларусь міжваенная, калі таксама спробы ствараліся адрадзіць гэтую беларускую дзяржаву. Ніяк бы СССР. Асабліва мне падабаецца, што падзеі 20-го году з нейкага хуя параўноўваюцца з падзеямі году 18-го, прычым што год 18-й ён абсалютна ніякага дачынення не мае. У сэнсе ён механістычна па-іншаму выглядаў. Там не было ніякіх 100-тысячных дэманстрацыяў у Менску з патрабаваннямі да немцаў стварыць незалежную беларускую краіну. Больш за тое, там не было прарасійскіх наратываў аб тым, што нам трэба безумоўна, окей, былі некаторыя такія больш прыхільна да бальшавікоў ставячыся, былі пэўныя палітычныя колы, якія больш прыхільна ставіліся да бальшавікоў, у прынцыпе, да Расіі. Але беларуская мова, беларускі сцяг, беларускі герб, беларуская незалежнасць, самастойнасць, хоць у нейкім родзе гэта пад сумнеў не ставіў ніхто. Тым часам беларуская апозіцыя 20-го году. «Мудрый Путин, возьми нас в Россию. Нам не нравится Лукашенко, он не выполняет договора про интеграцию. А мы выполним, мы будем хорошие, Путин, возьми нас к себе, возьми. Путин, пожалуйста, возьми. Дай облизать твою булочку, Путин. На, наш протест не геополитичный. Я 30 год працаваў на Лукашенко, а цяпер хачу на Путина. Так, на Путина, хочу на Путина. А белорусы еще скажут спасибо, когда мы присоединим Беларусь к Россиюшке. А потом мы все разом пойдем хуярить гэтых клятых хохлов. Просто будем ракетами закидывать дзіцячыя пляцоўкі і танцаваць на касцях згвалтаваных вагнероўцамі дзяўчын. І гэта будзе проста заебумба. Літаральна ж, 918 год, БНР, просто 1 у 1 нахуй.
Айцы-заснавальнікі, вось Латушка, Ціханаўская, Вячорка, гэта там гэта Бабарыка, Цапкала. Айцы-заснавальнікі вольнай Беларусі будучыні. Это ж не так, што гэта просто была прарасейская... Ладно, пізду, я нават не хачу гэта дагаворваць. Гэта настолькі відавочна, што людзі, якім гэта не відавочна, няма сэнсу тлумачыць, чым быў 20-й год. Чыя гэта была авантура, з якой мэтай, з якіх рэсурсных і інтэграцыйных войнаў гэтыя ўсе пратэсты вынікалі. Просто калавая маса на языку нібыта круціцца. Не хачу. Мудры Путін прыйдзе, парадак навядзе. Ну, літаральна павестка дэмакратычных так званых сілаў 20-го году. Трэба быць поўным ідыётам, каб гэтага не бачыць. Просто наглуха адбітым ебанатам. Незалежную дзяржаву. То бок праходзяць дзесяцігоддзі, але вось гэтыя парасткі, гэтыя зерні кінутыя, яно ўзыдзе. Так, яно ўзыдзе, а потым вы яго растопчаце, каб гэтыя зерні памерла дзеля вольнай будучыні Беларусі. Так. Зернем, з якой мы зараз кідаем. Які ўзровень цынізму і крывадушнасці? Спачатку распавядаецца аб тым, што беларусы гэта проста кроплі ў моры і любыя ахвяры будуць мець сэнс, а потым нейкая, хуйцяная прытча пра зерня. Быццам бы перад гэтым ты 1,5 гадзіны не распавядала аб тым, што беларусаў не трэба эканоміць, груба кажучы. Што жыцці беларусаў гэта расходны матэрыял. І цяпер пачынаецца нейкая хуйня пра зерню. Давай яшчэ зрабі адсылку да каласоў пад сярпом тваім. Ахуенная ідэя. Потому что ёсць чаго яшчэ можна чакаць ад чалавека, за якога заступаўся Пазняк і прасіў, нават рабіў прамы зварот да Лукашэнкі, што, шчыра кажучы, не тое, каб вельмі добра паўплывала на рэпутацыю Пазняка, рабіў зварот да Лукашэнкі, каб яе вызвалілі, таму што гэта маці там, я не памятаю, уже здаецца 5 дзяцей. І гэта проста гуманітарная катастрофа. Што можна чакаць ад чалавека, які пасля такіх заяваў Пазняка выходзіць з турмы і кажа, што Пазняк дэбіл, ніхуя не разумее, трэба працягваць ціск. Які выходзіць з турмы, дзякуючы зняццю санкцыяў з рэжыму Лукашэнкі, магчыма, у тым ліку, дзякуючы Пазняку, які не пацураўся забрудзіць трошкі сваю рэпутацыю дзеля вышэйшай мэты. Пазняк просто адразу пайшоў нахуй. Што можна чакаць ад чалавека з такімі маральнымі установкамі? Я думаю, не шмат. Ну, і яна нам гэта добра прадэманстравала ў чарговы раз. Я, нагадваю, што гэта відос з нулявой чаргі, які мы глядзім ужо цэлы год. І ніяк не можам даглядзець. Але, паходу, сёння адбыўся ўсё ж такі апошні раз, апошні заход, кульмінацыя, развязка проста нахуй гэтай размовы. І я проста, кожны раз, кожны заход на гэты відос ён прыносіць неверагодныя эмоцыі, як на амерыканскіх горках. Кожны раз нейкі новы ўзровень дна. Нас ебут, а мы рады, так? Так закалялась сталь. Смакчы і не пізді, блядь. Ёсць вы. Смакчы і маўчы. Ёсць іншыя зараз... Сасі сайбой. Вельмі шмат беларусаў. Таго, чаго не было нават на пачатку, калі я толькі прыходзіла ў палітыку. А што, якая беларуска? У нас зараз шмат беларусаў. Занадта шмат, трэба прарадзіць нашыя шэрагі. А якая свабода? І трэба было просто на пальцах тлумачыць, што такое Беларусь і што такое свабода. А зараз, в прынцыпе, тлумачыць гэтага ўжо не трэба. Мы ўжо перайшлі да этапу, што трэба рабіць. Так што всяго ёсць вынік. Мы ў такіх неверагодна жорсткіх таталітарных умовах, пры адсутнасці свабоднай прэсы, пры адсутнасці тэлебачання, ва ўмовах, калі ты выйдзеш, выхад на плошчу можа абярнуцца да цябе там альбо ўвогуле турмой, у лепшым выпадку, у горшым выпадку цябе могуць нават забіць, пакалечыць, ты праца, там, пазбавішся працы, пазбавішся кар'еры. І ў такіх умовах
На працягу 30 год мы працавалі, і выйшаў на вуліцу мільён людзей. Вы уявіце, што сабе... Так, выйшаў на вуліцу мільён людзей, і вы гэты момант праебалі. Больш не выйдзе. Там у Паўночнай Карэі. Што б гэта было? По версии вашего психолога, 3000 человек, вот так? Ну да, по версии так. Окей. А жыццём Аліна? Не. Свайго часу быў добры аргумент Светава. Гэта быў перыяд, калі я яшчэ пастаянна глядзеў Светава, і ён сказаў, што калі вам недастаткова мільёны чалавек на вуліцах, каб заняць уладу, каб узяць уладу ў свае рукі, то вы палітычны імпатэнт. Вы не надаецёся для таго, каб займацца палітыкай. Таму што, блядь, мільён чалавек – гэта 10% насельніцтва. Такой колькасці людзей не выходзіла на вуліцу ў ніводнай краіне суседняй проста. Я ўжо не кажу там пра Рашку, але хутчэй за ўсё нават ва Ўкраіне падчас Майдану столькі людзей не выходзіла. 10% насельніцтва, блядь. І гэтага было мала. Пішуць так, мільён. Ну, мільён гэта калі па ўсёй краіне. Вядома, у Менску мільён чалавек не выходзіў, там што гэта пазначала 50% насельніцтва Менску. Але па ўсёй Беларусі я гатовы паверыць у мільён. Гэта рэалістычная лічба. І, блядь, я толькі прыйшоў, а тут цыскі. Ну, я шчыра кажучы, ўжо не здольны ўспрымаць апазіцыйную беларускую палітыку без ціскаў. Таму толькі ціскі і Subway Surfers. Жыццё гэта жыццё. Жыццё гэта выпрабаванне, радасці. Смерць. Розна жыццё. Але жыццё гэта жыццё. Вось Велер, смак спермы, якога я згадывала сённяшняй гутарцы нашай. Дупаволь. Ён пісаў так, што чалавек на працягу свайго жыцця, адсутнасць будучыні, ён шукае ощущений, так? І чалавечае жыццё на тады найбольш напоўнае, найбольш каштоўнае, калі чалавек на працягу гэтага жыцця пакаштуе найбольшую колькасць адчуванняў гэтых. І яны мусяць быць як добрыя, так і дрэнныя. Бо калі толькі добрыя, гэта не тое. І калі толькі дрэнныя, гэта таксама не тое. То есть праз усё. Калі толькі цукеркі смокчаш, то жыццё праёбанае можна лічыць. А вось хуяку пасмактаць разок, гэта ўсім прыдабіцца, як люлька. Прасці. І тады жыццё яно будзе менавіта... Я не магу паверыць нават у 100 000 па ўсёй краіне. Ну, у Менску выходзіла каля 200 000. У поўным сэнсе жыццё. Дзякуем вялікі за ваш час. Калі ласка. Вялікі дзякуй, што глядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Нагадваю, што у вас ёсць магчымасць дапамагчы працы гэтага праекта з дапамогай кнопкі «Супер дзякуй». Таксама нагадваю, што ў нас ёсць сайт, праект, які называецца «Загляне сонца». Там мы собираем донаты на Баймі і кофе, можна заданаціць криптой, ну і таксама, зноў ж такі, пры дапамозе кнопкі «Супер дзякуй». Слава Украіне! Жыве Беларусь! Разыходзімся! Разыходзімся. Люблю я бясплатны контент на сваім канале. Так, большасць жанчын такія, ці гэта толькі яна такая чудовая? Ты калі-небудзь з жанчынамі сутыкаўся, у прынцыпе? Адкуль гэтае пытанне? Ты так пытаешь, нібыта, блядь, я валодаю нейкай патаемнай інфой пра жанчын агулам. Да не, насамрэч, большасць жанчынаў не такая. Большасць жанчынаў, яна хутчэй наадварот, мае такі баяс у бок ціхага, мірнага жыцця. Развіцця там дому, купляць усялякую мэблю дадому, упрыгожваць дом, такі ствараць сямейны ачаг. А ебанутыя бабы па тыпу Шарэнды Панасюк, яны хочуць, каб увесь свет палаў агнём.
калі ім нешта не падабаецца. І каб просто цэлае пакаленне беларусаў, і не толькі беларусаў, гарэлі ў гэтым полымі дзеля вышэйшай мэты. Не сутыкаўся, я іх баюся. Ну ясна. Ну, ў прынцыпе, чаго яшчэ можна чакаць ад людзей, якія глядзяць мае трансляцыі. Слухайце, я ажно неяк ачуняў нават пад канец трансляцыі, таму што пачатак быў цяжкі. Зараз я хоць трошкі распіздзеўся. Так, у нас, дарэчы, ёсць яшчэ відосікі у нулявой чарзе. Я нагадваю, што мы глядзім бясплатны контент, і вы маеце магчымасць замовіць па першай чарзе ўсё, што вам захочацца. Акрамя таго, у нас яшчэ $6/еўра на банку Пазняка, то бок вы можете скарыстацца імі, каб замовіць Зянона Станіславовича. Так, што у нас тут далей? Калі гэта музыка, то мы гэта глядзець не будзем, таму што ёсць падазрэнне. Так, ну нібыта капірайту няма. Відэа, паўтаруся, што мы глядзім зараз нулявую чаргу. Відэа з каналу Omu Channel называецца Tones and I Dance Monkey Donald Trump Cover. Глядзім. Wish there were some real men around here, you know? Oh, you read my mind, girlfriend. I would kill for a real man. Oh, hi, Donald Trump. Oh, nice to meet you. They say, oh my God, see that when you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Oh, I see you every time. And oh I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you've done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. And you just beg to see me dance just one more time. Oh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you've done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you've done, I'll make you do it all again, all again. Ой, блять! Стоять! I wish there were some real men. Так, поглядели. Цудоўны музыкальны кліп. Так. Што тут далей? Музыка зноў.
Так, давайте проверим, ці няма тут аўтарскага права. Здаецца, няма. Так, відэа з каналу Беларусь. Называется Беларусь. Смерть. Вось акурат да нашай тэмы. Глядзім. Живёльное счастье, мощные плечи, горы вертания, прыдлая вечность. Это прыгожа, это так мило, не будто нарэшце потрапіць магілу смерцю няволі, смерцю калечы, смерцю няволі, смерцю калечы. Чорними днями на далекой чужине люби свояков, покуль яны ще живые. Можно напиться и вести размовы, что в доме батьківським то древно, то добро, смертю няволі, смертю калечы, смертю няволі, смертю калечы, смертю няволі, смертю калечы, смертю няволі, смертю калечы. Пишут, дзякую, што адключыў гук. Я прашу мяне не дэзінфармаваць наконт гуку на стрыме, іначай я цябе забаню. А, бля, у мяне навушнікі здохлі. Ну так, у цябе навушнікі здохлі. Не пиздзі. Гук-то быў на стрыме. І мы ўсе гэта чулі. Вось, цудоўная кампазіцыя. Усім раю слухаць Славу Кміта. Слава Кміт геній. Вось, я, дарэчы, не ведаў, што... Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Я не ведаў, што гурт зноў дае канцэрты. Гэта нешта новенькае. Дакладней, гэта вяртанне нечага старенькага. Давайте паглядзім, што тут мне прыслалі. Бур-бур заданаціў $2. Піша, па першай спасылка і яшчэ спасылка. Так. Так. Дзякуй за донат. Ты неверагодны. И так, давайте мы это объединаем и напишем, что тут было 2. 2 ж там было, правильно? Правильно. Так, правильно. 2. Ну, так. Магчыма, я ведаю, што гэта за відэа. Толькі мне перад гэтымі відэа трэба яшчэ схадзіць пассаць. Ужо выбачайце, мой мачавы пузыр не вытрымлівае. Зараз пройду. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік.
Так, я зноў з вами. Там быў данат, я бачыў, пакуль я адыходзіў. Зараз яго прачытаем. Так, Альфред Бауфман заданаціў 3 еўра. Вось табе грошык, толькі малю прыбяры цыцкі. Жесть. Ну, гомалобі прымушае мяне пазбавіцца ад ціцькаў на стрыме. Ну, хоць Subway Surf не пазбаўляй народ у чаце. Іначе як ім, у прынцыпе, глядзець мою трансляцыю? Так, бля, няўжо так цяжка ўставіць якую-небудзь спасылку ў данат? Вы бачылі, што за гаўно ў нулявой чарзе? Ну, сустрэчнае пытанне. Няўжо так цяжка заданаціць хаця б 1 еўра ці 1 даляр? Гэта, блядь, менш за 4 злотых. Для таго, каб замовіць хаця б 10 хвілінаў відэа, якую мы можам глядзець цэлую гадзіну. Ось. Я магу сказаць толькі дзякуй спадару Альфреду Бауфману за ягоныя грошы. Ён неверагодны. А бамжы ў чаце смакчыце пісю. Такс. Але у нас ёсць што глядзець. Дарэчы, блядь, я вось сёння дапусціў памылку сур'ёзную. Я не даслаў вам спасылку на спіс відэа. Я гэта зраблю зараз. І вы можете пабачыць там, што я пакінуў яшчэ відос. Там быў відос по другой, по-моему, з Краўцевічам, Ідэя X, і про літвінізм. Але про літвінізм я ўжо пиздец як заёбся пиздзець, таму про Краўцевіча хіба што. Вось першы відос гэты можна працягнуць, каб нешта цікавае абмеркаваць, а літвінізм гэта я буду проста моўчкі глядзець у экран. Але ў нас з вами ёсць першая чарга. Зараз я адрэдагую трошкі яе. Вось, так. Так. Відэа з каналу Дзяд Боровы называется «Марш в Хайнувце». Так. О. Погнали. Я спадзяюся, гэта не відэа пра марш у гонар Рамуальда Райса, так званага бурага у Хайнаўцы, які арганізаваў. Ага, гэта ён, блядь. А, не, слухайце, гэта не ён. Гэта, паходу, нейкі іншы марш. Або супраць марш. Тыпу, мабыць, яны адначасова адбываюцца. Таму што, ну, для кантэксту, хто не ведае, у мястэчках на Падляшшы, дзе жыве пераважна беларускае такое насельніцтва аўтахтоннае, рэгулярна праводзяцца акцыі падтрымкі Рамуальда Райса. Рамуальд Райс гэта быў жаўнер арміі краёвай, які свайго часу праз супрацоўніцтва беларусаў з камуністамі, не ведаю, наколькі гэтае супрацоўніцтва сапраўды было даказанае, але так ці іначай ён забіў каля 80 беларусаў на Падляшшы. І вось цяпер сучасныя польскія нацысты з палітычнага руху, які называецца ОНР, обуз народова-радыкальны, то бок, не ведаю, як перакласці обуз, карацей, народна-радыкальны рух такі, фактычна польскія нацыкі.
Ну, прынамсі, такія высновы можна зрабіць з іхняй культуры палітычнай і палітычнай праграмы. І вось яны рэгулярна там праводзяць свае дэманстрацыі. Прычым, ну, не абы-дзе, а менавіта ў месцы, дзе пражывае менавіта тое самае беларускае насельніцтва аўтахтоннае, з якім досыць жорстка распраўляўся свайго часу Рамуальд Райс, буры па мянушцы. Вось, ну і тут дэманстрацыя, дзе выступаюць наадварот супраць бурага, пішуць, што буры гэта не герой і што мая айчына гэта чалавецтва. Ну, карацей, гэты мітынг хутчэй за ўсё нейкі лявацкі, папярэджваю, не ачароўвайцеся. Таму што, ну, беларусы, зноў ж такі, аўтахтонныя на Падляшшы, яны пагалоўна камуністы, саўкі. То бок тут нацысты супраць камуністаў. Вось, а вось гэта ён і ёсць. Вось сімволіка з такім мячом. Я асуджаю, калі што. Вось плакат недарэчны там быў. Што значыць «Мая айчына – гэта чалавецтва»? Прычым тут чалавецтва? Тут беларусаў як бы захуярылі. Зноў пачынаецца нейкае размазванне, блядь, кроплі ў моры. Охуительно. Я лічу, што калі б у Польшчы быў свабодны доступ да грамадзянскай зброі, то такіх дэманстрацый у палітычных на Падляшшы рабілася ўсё менш і менш. Не ведаю, чаму б гэта так было, але гэта так было. У мяне ёсць інтуіцыя палітычная. Што маглі б падляшукі зрабіць з гэтай зброяй, калі б яны пабачылі натоўпы агрэсіўных польскіх нацыстаў, якія ўстаўляюць забіццё беларусаў на гэтых землях падчас Другой сусветнай вайны. Твар гэтага паліцыянта ўсё сказаў за мяне. Ворагі айчызны — гэта, я так разумею, гіпермаркеты і крамы. Во-во-во, вось гэта буры той самы. Był jednym z żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego i jednym z bohaterów naszej wolności. Niestety do dzisiaj jego pamięć i honor bywają szargane przez osoby źle nastawione lub nie w pełni poinformowane o istocie jego walki i służby.
W tym celu odnosi się kontrowersje związane z akcjami zbrojnymi na terenie Нейкія ражаныя дзяды, нешта нагадала рашкаванскіх казакоў. Да не, гэта звычайныя мясцовыя палякі. Ну, у сэнсе незвычайныя мясцовыя, таму што большасць палякаў, вядома, да гэтага руху там не належаць. Але не сказаў бы, што яны неяк па-асабліваму выглядаюць. Ці ты пра тых, хто выходзіў у вайсковай форме? Nie wiedu, magczyma. powiatu Bielsk-Podlaski, Magczymy w rażeń. wyniku których śmierć ponieśli mieszkańcy takich wsi jak Zaleszany, Wólka Wyknowska, Zanie czy Szpaki. Trzeba więc wyjaśnić, iż Bury podejmował walkę w ramach ogólnopolskiego powstania antykomunistycznego, w której drugą stroną byli Sowieci komuniści, do których należeli zabici mieszkańcy wymienionych wsi. Działanie kapitana Bury Жыхары вёсак належалі да камуністаў, у сэнсе, што яны былі чальцамі нейкай арганізацыі, ці яны прытрымліваліся такіх поглядаў. За што іх захуярылі-то, неясна. Кажуть, що треба вернути Львов, так. którego mieściły się w kanonach etycznych ujętych na przykład w pracy kapłana. Вернуть Львов u Wielkie Kniastwo Litowskie. Etyka i żołnierza profesora Józefa Marii Bocheńskiego pod tytułem De Virtue Militari, zarys etyki wojskowej. Oczywiście ubolewać należy nad ewentualnymi niewinnymi ofiarami walk. Tak czcicie Burego, on mi ojca zamordował. A wie pan co jeszcze? I mnie chcecie jeszcze zamordować? Było, minęło i nie trzeba już wspominać. Ale kto mordował, walczył z dziećmi, z inwalidami, ze staruszkami, wście palił, to bohater? Chwała całemu AK, ale chcemy. Cała świętość AK umiera przez to, że chwali się takich bohaterów. Nie wszyscy byli zbrodniarzami, nie? Ja tego nigdy nikomu nie powiedziałam i nie powiem. W każdym narodzie są ludzie i ludziska. Co tutaj te dzieciaki są? Co one rozumieją? Ну, калі коротко, то бабуля прыйшла і сказала, што вось Буры забіў яе бацьку, а мелкія підарасы, якія прыйшлі шанаваць Бурага, ніхуя не разумеюць у жыцці. Ну, яшчэ яна сказала, што, тыпу, яна ніколі не казала, што у арміі краёвай былі адны збродняжы, як гэта перакласці, злачынцы. І там малады яшчэ хлопец стаяў, казаў, што агулам АК гэта добрая з'ява, але шанаванне Бурага, яно забруджвае армію краёвую. Просто такой, магчыма, неувагай да нюансаў. Вайбы аматараў Бандеры, шчыра кажучы. Пры тым, што там аргументацыя іншая у аматараў Бандеры. І аматары Бандеры звычайна не прыходзяць да палякаў, каб праводзіць палітычныя дэманстрацыі, блядь, пад іхнімі вокнамі. То бок у гэтым сэнсе людзі на відэа яны яшчэ горш за бандераўцаў. Kto jest z Kajnówki? Który z was jest z Kajnówki? Ja. Powiedz. Ён запытаў, хто з вас з Гайнаўкі сам. Там 2 чалавекі паднялі рукі.
Бо наколькі я разумею, гэта сапраўды звозяць проста ебанатаў. Яны тут не жывуць нават. Мне сапраўды цяжка паверыць, што у гайнаўцы жыве, па-мойму, каля 3000 чалавек, што там сабралося столькі аматараў гэтых самых польскіх нацыстаў. Не, гэта ўсё паназвозілі. Я спачатку з сумневам гэта сказаў, але гэта сапраўды так. І ніяк іначай. Гэта проста навезлі дурачкоў са ўсёй Польшчы, каб пачціць памяць бурага. НФЗ? Народовый фундуш здоровья? Что? Яшчэ адзін рух. Вось яны крычаць аб тым, што замест лісця будуць вісець камуністы, але фактычна поглядамі на каштоўнасць чалавечага жыцця ад камуністаў яны не адрозніваюцца ні на йоту. Гэта, дарэчы, можна і па іх праграме палітычнай зразумець, таму што яны антырыначнікі і прыхільнікі дзяржаўнага сапагу ў задніцы. Яны тыпу пра калабарацыю таго насельніцтва камуністамі. А ў чым гэтая калабарацыя выражалася, хацелася б даведацца. Ось, якія там былі доказы гэтай калабарацыі. І ці сапраўды, нават калі гэта была калабарацыя, варта пастаянна прыязджаць у Гайнаўку з усёй Польшчы, каб людзям насраць, блядь, на галаву, людзям, якія маглі страціць сваіх сваякоў, нават калі яны супрацоўнічалі з камуністамі, гэта непрыемна. Насраць ім пад дзверы, наплюць у душу і зрабіць з гэтага палітычнае мерапрыемства. Шчыра кажучы, не вельмі яснымі мэтамі. Што такая палітычная дэманстрацыя прыносіць у палітычнае жыццё, асабліва Гайнаўкі. Так, у Гайнаўцы жыве 18 тысяч. 18 тысяч. Ну ўсё роўна, нават на 18 тысяч гэта дохуя. Гэта занадта дохуя прыхільнікаў менавіта гэтай канкрэтнай палітычнай сілы. Я гэта меў на ўвазе. То бок мітынг такі ў прынцыпе магчымы у Гайнаўцы, але не мітынг польскіх нацыстаў. Іх там проста няма столькі. Галоўнае, каб хрысціянства было, так. Звонзак яшчурчы, гэта пра Ябланоўскага гаворка ідзе, пра яшчура. А будзе момант, калі яны будуць ісці і проста выкрыкваць: і матка твоя курвом была, і ойчыц твой курвом быў, і бабча твоя курвом была, і цурка твоя курвом ест. Будзе гэты момант? Ці яшчужыцы да гэтага ўсё ж такі сёння не дойдуць? Faszyści! Nacjonalizm! Naszą
Ну, крычаць гэтым людзям, што яны фашысты, не найлепшая зброя, ведаеце. Яны ведаюць. Ну, хуёва, што такія антынацысцкія дэманстрацыі абавязкова павінны быць лявацкія. Вось што азначае «моём ойчызнам ест чалавечэнства». Што гэта за хуйня? Буры ён супраць чалавецтва змагаўся, ці што? Ці ён беларусаў 80 чалавек захуярыў? Мясцовага насельніцтва. Там яшчэ не паказваюць гэтых людзей вот плакатамі, таму што хутчэй за ўсё там кукічы, блядь, анархісты. Написано, чи хтось запитав лякальную супольнасць, ці хоча яна такіх аб'яднанняў, такіх мітынгаў. Але я тут дадам хутчэй, што гэта акурат усё ў рамках свабоды слова адбываецца. Можна мець якія заўгодна погляды і іх выражаць, просто на мой погляд, жыхары гайнаўцы павінны мець права адгарадзіцца ад усёй іншай частцы Польшчы, пабудаваць вежы са стралкамі, са снайперамі, адстрэльвацца ад усіх людзей, усіх поглядаў, што ім не падабаюцца, у тым ліку ад шанавальнікаў бурага. То бок у мяне такое вырашэнне праблемы не паліцэйскае, а грамадзянскае. Вось, паглядзелі відэа, дзякуй за цудоўную замову. Вітаю, прывітанне, рэалітэ. Такс. Ці хопіць нам часу сёння, каб паглядзець другое відэа. Тут, дарэчы, не хапае. «16 секунд». Тут замоўлена толькі 10 хвілінаў 16 секунд. Вось. Каля 2,5 хвілінаў не хапае до конца. Але ну давайте, мабыць, пачнем тады, хуля. Відэа з каналу Бельскеў называецца «Другі марш кобят выклентых в Хайнówce». Глядзім. Dziękuję za przybycie. Witam Państwa serdecznie na drugim Marszu Kobiet Wyklętych. Za chwilę ulicami Hajnówki przejdzie ten marsz. Będą hasła, pieśni,
Chcemy jednak, żebyśmy przede wszystkim zastanowili się, po co my tu wszyscy jesteśmy. Czym to wydarzenie ma dla nas być. Блін, у їх пуза однолькового паміру. Jako organizatorzy chcemy przypomnieć, że były takie czasy, А ви кажете, мужчина не може зацяжарить. w których ludzie potrafili zachować się po prostu jak trzeba. Wiele mówi się o żołnierzach wyklętych. Nareszcie do świadomości społeczeństwa przebijają się te ich nazwiska. Ale wciąż niewiele miejsca poświęcamy kobietom, które również licznie zasilały się... Такая, пачакай, а жаўнеры гэта ж не абавязкова мужчыны. То бок спачатку існуе рух падтрымкі антыкамуністычнага руху, а потым прыходзіце вы, пакемоны, і пачынаеце казаць аб жанчынах асобна. Гэта не так працуе, што жаўнежы гэта выключна мужчыны. Просто, ну, гэта ў значнай ступені менавіта мужчыны. Dlaczego? Myślę, że odpowiedzią będą tutaj biogramy pań, będziemy je prezentować, które te panie w sposób szczególny chcielibyśmy dziś upamiętnić. Wydają się one zupełnie przypadkowe. Różny wiek, różny zawód. Coś je jednak musiało łączyć. A była to powszechność takiej decyzji. Jeżeli przyjrzymy się dokumentom historycznym, to się okaże, że mnóstwo Polaków włączało się w działalność niepodległościową. O wielu z nich się nie mówi, o wielu z nich podręczniki milczą, bo nie da się o wszystkich powiedzieć. No i tutaj pojawia się kolejne pytanie. Dlaczego? Skąd wzięła się taka postawa, tak powszechna w wojennej porządze? Dzisiejszego dnia tak nas wychowano. Tak odpowiadała Janina Wasiłek-Смоленська, pseudonim Jachna. Я правільна разумею, што яны святкуюць 8 сакавіка? Свята Клары Цэткін. Свята барацьбы за свае працоўныя правы прастытутак. Гэта дакладна павінен быць дзень, калі мы ўзгадваем пра жанчын, якія спрычыніліся да незалежніцкага руху Польшчы. Я сумняюся, мне здаецца, гэта наадварот хутчэй ачарняе памяць пра іх. Да, хутчэй, ведаеце, не ачарняе памяць пра іх, а ачарняе рэпутацыю людзей, якія звязваюць памяць пра іх z dnią 8 sokowika. Okaże się, że to właśnie wychowanie, dom rodzinny, to wszystko, czym od Пишу так правильно. Охуительно. przesiąkali sprawił, że w chwili próby dokonania... Напишите ў чаце, што лепей. Гэтая дэманстрацыя ці дэманстрацыя з відосу, які мы перад гэтым глядзелі. Давайте створым апытанку. Вось не ведаю, колькі нас зараз глядзіць, але будзем галасаваць усе. Хоць недзе трэба прывучыць беларусаў да палітычнага жыцця. Будзем галасаваць. Так. Так, на якую дэманстрацыю вы прыйшлі? ОНР, нацисты, апраўдваючыя так. Карацей, не буду пісаць, што яны там апраўдвалі, і так, хто бачыў, разумее. Нацисты і марш на 8 сакавіка. Все, галасуем. Нас глядзіць зараз 14 чалавек. Давайте. ОНР або марш на 8 сакавіка. Погнали. Najtrudniejszych i najwłaściwszych wyborów. To żebyśmy zostali i rozpoczęli nasz marsz. Za chwilę oddam głos, rozpoczniemy modlitwą, następnie hymnem Rzeczypospolitej. A teraz mieli Państwo czapki z głów do hymnu.
Ой, блядь! Зноў нейкая кібератака. Jeszcze raz tylko głośniej. Cześć i chwała bohaterom! Бохатерком! Что, блядь, за сексизм пачаўся это? To zapraszam. Bóg, honor i ojczyzna! Блять, у іх аднолькавыя лёзунгі просто. Тут не патрэбная некая пытанка, магчыма, гэта тыя ж самыя людзі, блять, і тыя ж самыя арганізатары. Просто ведаеце, як ёсць аніматар на дзіцячых мерапрыемствах в садочку. І вось, карацей, ёсць мужик, які просто адказвае за ўсе мерапрыемствы ў гайнаўцы, і ён на ўсіх мерапрыемствах выкрыквае адны і тыя ж лёзунгі, тыпу марш нацыстаў, Бог, хонор і ойчызна. Марш на дзень жанчын, Бог, хонор і ойчызна. То я думаю, там хутка появится і пра лісці, і пра камуністаў. Так, дарэчы, бляха. Давайте я запишу тайм-код, потому что нам уже тут хуй да нихуя засталося. Так. У нас 3:44. 3:44. И до 10:16. Так, я хотел просто вернуться раней на видос, поглядеть, что там у комментах писали. Я ніяк не подумал. 66 комментов. Так, зараз я вам покажу их. Вось. Cześć i chwała bohaterom. Tu w Polsce trzeba być Polakiem, a co najważniejsze, czuć się Polakiem. То бок, ну правильно белорусов захуярили, тому что у Польши треба быть поляком. Так. No i ten autorytet zawisza, nic dodać, nic ująć. Odpowiedź na pytanie z końca filmu. Jest duże prawdopodobieństwo, że tak. No i hehe, bez stresu. Jestem częścią tej lokalnej społeczności i na szczęście uczestniczyłem nieco w dość rozsądnych dyskusjach na temat okołomarszowy, ale i tak ogólnie ta sytuacja bardziej mi przypomina obszczekiwanie się psów przez płot niż chrześcijańskie chęci pojednania. Nie uważam się za chrześcijanina, ale wiem nieco o tym stylu życia. Najważniejsze, nawiązuję do tego, bo w filmie też dało się zauważyć takie nawiązania. Kościół, cerkiew, hasła krzyczane. Cześć walczącym o wolność, szanującym też cudzą, a im silniejsze próby zniewolenia, tym większa im chwała. PS, nie lubię komuchów. Kruta. Parada nierówności pod deklem. Zbrodnicza żydokomuna. Podziemie walczyło z nazistami niemieckimi i tobie autorze kojarzą się oni z tymże nazizmem. Добра, направда, śmiać się czy płakać. Ну, не ведаю, тут ці смяяцца ці плакаць, улічваючы, што, блядь, погляды гэтых людзей гэта літаральна нацызм. То бок гэта просто польскі нацызм, а не нямецкі. Чарговы дебілоід, блядь, по типу тых, што, блядь, як можна быць русскім нацыстам, а Гітлер же забіваў дзедов, дзілды, а як же дзілды? Не, нікому ў галаву не прыходзіць, што ёсць польскія нацысты, нямецкія нацысты, расійскія нацысты.
Так, что тут цікавого есть? Так, знову атакують націоналістів. Безоборонних. Здимають про їх фільми, як можна це, блядь. О, пишуть, ОНР to na 99% jak NOP, pseudo-organizacja utworzona przez ludzi ze służb specjalnych. Z tym ja, do rzeczy, zgadzam się absolutnie. Z rodowodem komunistycznym. Tak więc Hajnówka głosuje w wyborach na PO, SLD i z tego nic nie ma jak reszta Polski. Natomiast Lewica w dowód wdzięczności robi tam prowokacje. I ludek Hajnówki się podnieca, bo rozumek ma krótki. Co do Burego, biorąc tło wojny domowej w Polsce lata 44-54, to rozstrzelanie podejrzanych mieszkańców, zaznaczam, nie Hajnówki, to nic nadzwyczajnego. UB NKWD tylko w jedną noc aresztowało 600 osób w obławie augustowskiej na tej samej zasadzie, co Bury wykonał swoje wyroki. No to bok Bury, это literalnie jak NKWD. Охуительно. Охуительная оборона Бурага, просто пиздец. Один аргумент лепей за другие. Буry nasz bohater. Tak, chujenny. Так, ну тут карацей пишуть про супрацу жыхароў з камуністамі. Цяпер хацелася б даведацца, нахуя прыходзіць да людзей, якіх сваякоў забілі, і тыкаць ім у нос памяццю пра Бурага. Так. Карацей, тут нейкая дыскусія паміж аматарамі Бурага. Цікавы ілюз тых кошулькова-хорангевсковых патрыотаў спрząta купы па сваім псе. Карацей, тут яшчэ спрэчка, блядь, самае крынжовае заключаецца ў тым, што галоўным чынам з нацыстамі тут спрачаюцца левакі, якім піс, блядь, у штаны насраў. O, ось komentarz. Ok, ale wyjaśnijcie mi jedną rzecz. Dlaczego jak ktoś niespecjalnie popiera metody działania Borego i ekipy posądzane przez was jest od razu o sympatie komunistyczne? Czy rzeczywistość jest według was kompletnie zero-jedynkowa? Idąc tym tokiem myślenia, te pierdoły, które PiS opowiada o wszystkich, okej. Блять, czerwowy jeszcze jeden, блять, zmagar z PiS-em. Ясно. Карацей, блядь, барацьба была роўная. Змагаліся два гоўны. Нічога цікавага. Так, блядь, мы сёння гэта крычалі на дзень волі ў Ваве і абсці. Ахахах, верам, можам, пераможам. Як же шкада, што адзінага літувіса, які пачаў нешта разумець, адразу затрымалі і адпіздзілі. Дзяды і маянэз. Так, ну я гляджу, ваши каментары не моцна адрозніваюцца па змястоўнасці ад каментароў па тым відэа. Такс.
Ладно, давайте тады будзем скончваць. Вынікі апытанкі. 12 чалавек прагаласавала. 50 на 50. Палова пайшла б на марш нацыстаў, другая палова на марш на 8 сакавіка. Вось зноў беларусы падзяліліся на дзве паловы. Як жа так, і не будзе паміж намі згоды. Гэта паходу вось беларусы, якія... О, не, ўжо ўсё, марш 8 сакавіка перамог. Я ўжо баяўся. Я ўжо хацеў сказаць, што паходу вось беларусы, якія засталіся ў Беларусі, яны пайшлі б на 8 сакавіка, а да нацыстаў тыя, што выехалі. Здраднікі. Беглыя. Так. Адзін народ. Ты шарыш за затрыманне таго хлопца ў Вільні? Ну, я бачыў навіну, так, але не магу сказаць, што я прама шару. Я бачыў навіну, так, затрымалі хлопца, які маляваў надпісы «Вільня наша» на сценах. Так, я памятаю, так, была такая навіна, я ж я рэпасціў, па-мойму, нават. Па-мойму, нават рэпасціў яе. Карацей, 8 сакавіка перамагло. Ідзем святкаваць жаночы марш. Вось. Добра, спадарства. Мы стрымім ужо 4 гадзіны. Правильно? Перападруб быў недзе а 7. Так, 4 гадзіны, нават больш. Вось. Дзякуй усім, хто данаціў. Дзякуй усім, хто пісаў паведамленні ў чат. Дзякуй усім, хто глядзеў. Дарэчы, хто яшчэ не паставіў падабайку, абавязкова стаўце. Нават калі вы глядзяце гэта ў запісе. Таму што YouTube часта проста ваши падабайкі скручвае потым і накручвае на відосы беларусіяны. Так. Вось. Мабыць, вам штосьці пастаўлю, якую-небудзь музыку, але я бачу, што тут збольшага ўсё з аўтарскім правам. Не. Не, хуй што на ютубе паставіш, на жаль. Ніхуя. Ладно, давайте тады проста развітаемся. Усім добраноч. І да пабачэння на наступным тыдні. Ось. Прыходзьце ўсе на стрым 4 красавіка. У нас будзе госць, кандыдат у каардынацыйную раду, імя якога я пакуль не магу разгалошваць. Ось, калі вам не похуй, як мне, можете прыйсці паслухаць. Прывітанне, дарэчы, USLS, але мы ўжо скончваем, таму давай табе таксама да пабачэння і до наступнага разу. Все, давайте.